гучна. Вітаем шановных гледачоў Белсату, гэта студыя Белсат, і мы распачынаем наш традыцыйны нядзельны эфір. Сёння 141 раз беларусы пратэстуюць супраць дыктатуры і гвалту пасля выбараў, а з вами працуюць Ярослав Стешык і мой калега Віталь Бабін. І сёння акцыі пачаліся проста на світанні, людзі выходзілі у свае ўласныя двары, проста каб прайсціся пад чырвона-белымі сцягамі, выказацца супраць дыктатуры за новыя выбары. І мы бачым вось гэтыя кадры, як гэта адбывалася ў самых розных дварах Менску, прынамсі ў сталіцы, без якой-кольвек цэнтралізаванай арганізацыі. Людзі самі выходзяць, самі дамаўляюцца і самі пратэстуюць. Сёння пратэстуюць і Пушкінская, пратэстуе Лагойскі тракт. Сёння на акцыі выходзілі ў Зялёным лузе, выходзілі ў Чыжоўцы, выходзілі ў самых розных іншых раёнах сталіцы, а таксама Ліда, Жодзіна, іншыя гарада Беларусі. Будзем падаваць вам сёння самую апошнюю свежую інфармацыю. Пакуль прапаную спадарству паглядзець, як выглядалі гэтыя пратэсты сёння ў нашым наступным матэрыяле. Лукашенко в автозак! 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 Ну, ось так выглядалі пратэсты сёння. Раніцай бачылі таксама гэтыя кадры з гэтак званымі ябацькамі, якія дзякавалі міліцыі за іхную працу. Тым часам сёння ў тым ліку людзі пратэставалі у іншых раёнах нашай сталіцы, у тым ліку Ждановічах. Можна было пабачыць таксама на кадрах кадры людзей, якія прыходзілі падтрымаць палітыка Паўла Латушкі каля ягонага дому. Ну, а на дадзены момант з намі на сувязі Станіслав Івашкевіч. Стась, вітаю, добрага дня табе. Вітаю.
Стась, ці чуваць нас, скажы, калі ласка. Вас добра чуваць, так, вітаю вас. Распавядзі, калі ласка, што сёння ты назіраў у Менску, дзе быў, як выглядала сітуацыя? Сёння раніцы на паўднёвым захадзе адбылася акцыя «Дусімаш па дварах». Некалькі десяткаў чалавек прайшлі некалькі кварталаў з чырвона-белымі сцягамі, скандавалі «Жыве Беларусь», трыбунал. Зараз мы бачым, што раёны перайшлі на становіцца гэтай акцыі ўсё больш і больш дэцэнтралізаваныя з тым, каб заблытаць сілавікоў, таму што, напрыклад, адмовіліся ад планавання некалькімі дварамі, таму што так ці інакш эта інфармацыя прасачваецца сілавікамі, у выніку часта чакаюць на маршрутах. На сённяшні дзень, пакуль вось гэтыя акцыі такія менш масавыя, то людзі робяць іх нечакана і без шырокай агалоскі да таго, як яна ўжо закончыцца. Сама, Стась, сёння паведамлялі пра затрыманне на вуліцы Цікоцкага, у тым ліку у іншых раёнах былі кропкавыя, адзінкавыя такія затрыманні. Прынамсі, гэта бачна з відэакадраў, якія паступаюць у тэлеграм-каналах. Ці табе нешта было бачна, ці ведаеш штосьці наконт сённяшніх затрыманняў, і як выглядалі сілавікі? Магчыма, бачу нейкае скапленне ў раёне паўднёвага захаду спецыяльнай тэхнікі. Станіслав, ці чуеш нас? На жаль, у нас няма сувязі пакуль з Станіславам Івашкевічам. Бачым гэтыя чырвона-белыя балонікі, якія запускалі сёння вось жыхары Менску ў неба. Все-таки з такім святочным настроем прыходзілі сёння гэтыя акцыі ў Беларусі. Яны часткова працягваюцца. Будзем, канешне ж, гэта абмяркоўваць. Мне падказваюць... настрой, я нагадаю, все ж таки святы, а бел чырвона-белых это цалкам навагоднія колеры. Мне падказваюць, што нібыта з'явілася сувязь з нашым журналістам Станіславом Івашкевічам. Станіслав, ці чуеш нас? На жаль, пакуль няма. Мы вяртаемся да таго відэа, якое мы ўжо з вами часткова бачылі. Я прадстаўлю, калі можна, так. Гэта відэа, якое апублікавалі працаўнікі міліцыі. Гэта відэа знятае з мікрааўтобусу, якім едзе АМАП, едзе вось паляваць на тых, хто не згодны з Александром Лукашенком. Ну і сустрэлі яны людзей пад чырвона-зялёнымі сцягамі. Давайте паглядзім просто, як это выглядало. Спасибо вам, дорогие наши, спасибо. Спасибо, ребята. Да. Ребята, дайте руку пожать. Спасибо вам, ребята. Спасибо. Вы наши герои. Спасибо вас, ребята. Вы наши Вам герои. спасибо. Мы с вами. Здоровья всем перед Новым годом. Всем вашим привет. Богом любимые наши герои. До свидания. Ну, шановне гаспадарства, ну, невядома, ці гэта была пастановачная сустрэча, ці не. У прынцыпе, гэта не так і важна. Больш важна тое, што дзякуй амапаўцам за гэтую працу, за арышты і збіці, вось кажуць, людзі пад чырвона-зялёнымі сцягамі. І хто гэта? Ну, і як аказалася, сярод удзельнікаў гэтага мітынгу ў падтрымку Александра Лукашэнкі ёсць, прынамсі, дзве ўжо вядомыя асобы абсалютна прарасійскіх поглядаў, якія належаць да расійскай экстрэмісцкай групоўкі НОД, Нацыянальна-асвабадзітельнае движение. Вось вы бачыце мужчына ў футранай шапцы і таксама мужчына з вусамі. Яны ўжо раней траплялі ў
аб'ектывы наших камераў, яны самі публікавалі відэа, фота з гэтымі шапкамі, таксама лёгка было іх пазнаць. І яны разам з кіраўніком менскага аддзелу гэтай ячэйкі НОД, Нацыянальна-асвабадзітельнага движения, ходзяць на ўсе мітынгі за Александра Лукашэнку, падтрымліваюць яго, але з вельмі цікавым лозунгам «За единое отечество от Бреста до Владивостока». Вось такія людзі пад чырвона-зялёнымі До речі, сцягамі. калегі, памыляюся, некалькі гадоў таму яны ладзілі на плошчы незалежнасці пікеты, дзе там гучалі словы «нон пасара». Такога кшталту І вось па акцыі гэтай- былі заўважнымі для журналістаў, аднак не заўважнымі для большай часткі жыхароў Так, сталіцы. вось уласна гэта шапка трошки, скажем так, вельмі своеасаблівая футраная шапка, яна паслужыла для імгненнай ідэнтыфікацыі аднаго з удзельнікаў гэтай экстрэмісцкай групоўкі. Ну, а з намі зноўку на сувязі Станіслав Івашкевіч. Стасі, ці чуеш нас ужо зараз? Так, я знову вас чую. І адказуючи на питання про скоплення силовиків у городі, я не так шмат їх бачив, але я сьогодні не працював репортером у городі по той причині, що з досвіду минулого разу зараз акції проводяться так кропково і в такой секретності, так імкливо, як позбігнути силовиків, що і журналісту їх знайти вельми тяжко, і можна прибути на місце вже, як правило, тільки після того, як усе скончилося. Але можу розповісти сьогодні ту історію, яку чув, яка вельми показальна на конт дзейнасці прыхільнікаў уладаў, а ў прыватнасці тое, што аднавіліся рэйды па дварах, па зразанні стужак людзьмі, якія хутчэй за ўсё падобна, што не з'яўляюцца сілавікамі, вось кшталту падазраванай групы Баскова з тое, што мы чулі пра са зліваў з вядомай Масандрай. Значит, што адбылося некалькі дзён таму в адным з двароў паўднёвага захаду. Гэта прыехалі каля 8 альбо 10 мужчын на выгляд ад 25 до 30 год, апранутыя ў падобную зялёную вопратку з паляўнічымі ножамі, якія зразалі стужкі і здзіралі наклейкі з пад'ездаў. Прычым паводзілі яны сябе даволі агрэсіўна і, напрыклад, калі ішоў міма мінак, які трымаў у руках тэлефон, магчыма, яго западозрылі ў тым, што ён іх спрабуе здымаць, то двое з іх яго схапілі, скруцілі і спачатку павялі да свайго буса, потым пацягнулі пад дрэвы у парку і, як потым ён распавёў людзям, якія да яго падышлі, адзін з іх кажа, давай я яго вырублю, і з мэтай, каб взяць тэлефон, патрабавалі яго, каб ён паказаў тэлефон, што ён падтрымаў. У гэты час людзі з суседніх дамоў пачалі крычаць, мінакі пачалі спыняцца, здымаць гэта на тэлефоны, і яны яго адпусцілі і з'ехалі. Гэту гісторыю я чуў розных ад 4 розных людзей. І тое, што вось гэтая група на аднолькавых машынах літаральна тыдні 2 апошнія пачала раз'язджаць па паўднёвым захадзе ў Менску. Людзі папярэджваюць адзін аднаго рыхтавацца да іх прыезду і рыхтавацца да агрэсіі з іх боку і да адпору ім. Ну, вось такая даволі трывожная тэндэнцыя, што тычыцца аднаўлення вось гэтых рэйдаў, якія прывялі ў свой час да смерці Романа Бондарэнкі. Стась, я хацеў бы цябе яшчэ раз пытаць. Вось ты кажаш, што яны зразалі, ну, ты людзі, якія распавядалі гэтую гісторыю, яны казалі, што гэтыя людзі ў цывільным мелі пры сабе паляўнічыя ножы. Я так разумею, это здаравенныя такія адмысловыя ножы вялікага памеру, так? Так, так. Ну, як мы ведаем, гэта ўсё можа скончыцца трагічна, таму што смерць Романа Бондарэнкі, жыхара
так званай плошчы пераменаў. Ну, мы ведаем, што памёр у выніку якраз такі напада людзей у цывільным, сярод якіх потым апазналі спартовых чыноўнікаў Дмітрия Баскова, Дмітрия Шакуту. Я вось толькі зачытаю, што дысцыплінарная камісія Міжнароднай федэрацыі хакея распачала расследаванне ў дачыненні Дмітрия Баскова, таму што ён груба зневажае рэпутацыю хакею як віду спорту. Менавіта за канфлікт, які прывёў да гібелі Романа Бондаренкі і за ўдзел у агітацыйных акцыях у падтрымку рэжыма Лукашэнкі. Што зараз, ці можам мы сказаць, вось пацвердзіць ці абвергнуць, што гэтыя словы, што пратэсты ўжо зніклі, як гэта кажуць прапагандысты дзяржаўныя, як гэта кажуць міліцыянты. Твае асабістыя ўражанні? Праезд, ну, паводле маіх асабістых уражанняў, тое, што я бачу ў раёне, што пратэсты сталі меншымі, але ніякім чынам нельга сказаць, што яны зніклі. Працягваюцца дваровыя распіцці гарбаты, акцыі цяпер адбываюцца і пасярод тыдня, в раніцы, увечары, у абедзенны час. Яны становяцца больш кропкавымі, вельмі шмат людзей зараз, такіх, якія менш бяруць у іх удзел у сувязі з Новым годам, каб асцерагаючыся патрапіць на крэсці на Новы год, але рыхтуюцца актыўна аднавіць іх пасля Новага году, але не гледзячы на ўсё гэта і вось не гледзячы на вось гэтыя новыя крокі ўладаў ці групаў прыхільных да ўладаў па спрабаванні здушыць гэтыя пратэсты, яны кожны дзень ёсць іх нейкая прыкмета і яны працягваюць. Ну, а, Стасі, удалося табе з жыхарамі паўднёвага захаду сёння паразмаўляць вось пра, ты кажаш пра ўзнаўленне пратэстаў пасля Новага году. З якім настроем чакаюць людзі Новы год? Магчыма, падзяліліся вось нейкімі ўражаннямі ад апошніх нядзельных пратэстаў? Ну, людзі кажуць пра тое, што холад, наступленне святаў, каронавірус, ўсё гэта зараз прымушае перад святамі, прынамсі, многіх людзей заставацца дома, але вельмі многія з іх кажуць, што гэта часова і гэта літаральна перапынак на святы. Пераважная бальшыня кажа пра вясну, многія кажуць пра пасля Новага году, таму нават вельмі многія з тых, хто застаецца зараз дома, настроеныя на актыўны працяг пратэсту пасля святаў. Дзякую табе вялікі за гэты расповед. Станіслав Івашкевіч быў з намі, спадарства на тэлефоннай сувязі са сталіцы. Ну, а у нас яшчэ ёсць цікавае відэо для вас, як кіроўца аўтазаку сёння раніцай, відавочна, што халоднае надвор'е, сцірае дзяржаўным сцяжком чырвона-зялёным вось шкло ў аўтамабілі, адцірае яго ад, значыцца, напэўна, ад вільгаці. Пытанне такое, конечно, спадарства. Ці тут не можем мы з вами назіраць вось нейкае склад злачынства таго, што самыя лукашэнкаўцы часам ствараюць цэлыя прэцэдэнты, калі за знявагу дзяржаўнага чырвона-зялёнага сцягу заводзяць крымінальныя справы, кідаюць людзей за краты і рэальныя тэрміны, ўжо ёсць спадарства, канкрэтныя выпадкі, канкрэтныя прэцэдэнты, калі людзей вось за якую б то ні было знявагу дзяржаўнага сцягу давалі рэальныя турэмныя тэрміны. Ці тут не назіраюцца, на ваш погляд, вось таксама такая знявага дзяржаўнага сцяга? Калі ласка, дасылайце свае смс-паведамленні, дзяліцеся сваімі меркаваннямі таксама на той рэдакцыйны нумар, які будзе з'яўляцца перыядычна на вашых экранах і маніторах, а таксама у наш вайбер-чат на гэты ж нумар тэлефона. Цікава таксама будзе зачытаць вашае меркаванне.
Я б таксама яшчэ дадаў такое пытанне, мне з'явілася як ва ўладальніка аўтамабіля. Чаму ж пацее шкло ў гэтым мазаўскім аўтазаку? Чаму ж няма дастаткова якасных машынаў у нашай міліцыі, што яны не могуць проста ўключыць, націснуць кнопку, сагрэць гэтае шкло і не выціраць чырвона-зялёным сцягам гэтую вільгаць з вокнаў? Ну, а мы сегодня казали про то, что акции адбываліся у самых розных районах Менску, так само у іншых гарадах Беларусі. У тым ліку людзі прыйшлі да дома Павла Латушкі, каб падтрымаць палітыка такім чынам. Ну, а сам Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіравання, напярэдадні вось сённяшняй акцыі пратэсту звярнуўся да ейных удзельнікаў. Давайте послухаем. Вчера один уважаемый мною человек сказал: таким народом гордиться надо. Я думаю, каждый из нас сегодня может гордиться тем, что мы не сдаемся, что уже 140 дней выходим на улицы наших городов и поселков и говорим правду. И я верю, нет, я убежден, мы добьемся своего. Протест остается главным нашим оружием, которое очень боится власть. Поэтому она так истерично и жестоко пытается его подавить. Но именно благодаря вашему протесту система расшатана, разбалансирована. Увольняются госслужащие, судьи, прокуроры, следователи. Массово увольняются сотрудники милиции. В бегах подозреваемые в убийствах. Единая книга регистрации раскрывает все больше преступлений. Все это уничтожает систему изнутри. Даже Россия видит, что почва уходит из-под ног диктатора. Новые жесткие условия кредита четко говорят: Кремль не верит мошенникам. Нас поддерживает 41 страна мира, ведущие международные организации. Никогда у белорусов не было столько друзей по всему миру. Ну что, выходим гулять? Шановне гаспадарства, я нагадаю, што Павел Латушка быў міністрам культуры Беларусі, быў таксама дыпламатам, быў дырэктарам Купалаўскага тэатру, але яго звольнілі, ну і акторы Купалаўскага тэатру звольніліся у знак салідарнасці са сваім кіраўніком. Цяпер Павел Латушка узначальвае народнае антыкрызіснае кіраванне. Гэта вось адна з палітычных плыняў сённяшняй апозіцыі, якая выступае супраць дыктатуры, супраць міліцейскага садызму і за новыя выбары. Таксама Павел Латушка ўваходзіць у склад прэзідыуму каардынацыйнай рады, якую узначальвае Святлана Ціхановская. Пра гэта да не толькі паразмаўляем ужо зараз з палітолагам Вольгай Харламавай. Вітаем вас. Добрый день. Спадарня Вольга, сёння такія пратэсты, якія мы назіраем у дварах, ужо цягнуцца некалькі нядзель запар. Раней у нашых эфірах вы казалі, што яны страцілі сваю эфектыўнасць. Зараз перад святамі ці ваше меркаванне такім жа застаецца? Да, мое меркаванне застаецца таким же. На жаль, мы бачым, што меняется тактыка не толькі ў пратэстуючых, меняется тактыка, меняются рэакцыі і ў іншага боку. Ён вучыцца рэагаваць на тыя змены, на тую актыўнасць, якую дэманструюць пратэстуючыя. Ці азначае гэта, што Лукашенко цяпер можа быць упэўнены ў тым, што пратэсты згаслі, яны задушыліся і можна далей праводзіць рэпрэсіўныя захады, а таксама рыхтавацца да тых канстытуцыйных зменаў, пра якія ён ужо кажа не адзін месяц? Зараз такі час, калі упэўненым быць у чымсьці проста немагчыма. І упэўненым быць у тым, што хтосьці перамог, хтосьці можа спачываць на лаўрах, ну, гэта вельмі наіўна. Калі мы кажам пра тое, што пратэсты зглохлі, я заўсёды падкрэсліваю, што ёсць пратэстная актыўнасць, а ёсць пратэстныя настроі. І мы бачым змяненне пратэстнай актыўнасці. Але вельмі цяжка ацэніць, што адбываецца зараз з пратэстнымі настроямі. Гледзячы па нейкіх ускосных прызнаках, яны нікуды не зніклі, можна сказаць, што яны наадварот павялічылись. І упэўненасці у Лукашенка у тым, што ён здолеў взять ситуацию под контроль, что ён здолеў перавярнуць ситуацию на сваю карысць, быць, безумоўна, не можа. І
тыя рэформы канстытуцыйныя ці всеагульны всебеларускі сход, які ён плануе, ён таксама можа планаваць што заўгодна, але акрамя яго, акрамя пратэстоўцаў, ёсць яшчэ і трэцяя сіла, ёсць яшчэ Расія, якая стаіць за ім, і ў якой мусіць быць і могуць быць свае ўласныя планы, свае ўласныя бачанні сітуацыі, і гэта таксама не можа дадаваць яму упэўненасці. Спадарня Вольга, вось уласна наконт Расіі хацеў бы паразмаўляць, таму што, як мы ведаем, расійскае інтэрнэт-выданне «Інсайдер» атрымала дакументальнае пацверджанне таго, пра што казалі ў эфіры Белсату таксама нашы эксперты, а канкрэтна, што Расія спрабуе скарыстацца палітычным крызісам у Беларусі для прасоўвання сваіх інтарэсаў. А канкрэтна гэта былі такія дакументы з управлення адміністрацыі Пуціна па міжрэгіянальных і культурных сувязях, якую узначальвае генерал службы внешняй разведкі СВР Уладзімір Чарноў. І вось у гэтых дакументах якраз у справаздачы ідзецца пра тое, што пратэст паглыбіўся, ён пашыраецца ў шыр і ўглыб беларускага грамадства, і гэтым трэба скарыстацца, каб стварыць палітычную сілу, якая будзе супраць Лукашэнкі, але пры гэтым за яшчэ больш цесную інтэграцыю з Расіяй. Вось вашае меркаванне пра гэтыя дакументы, наколькі гэта можа быць праўдай? Я пачала з таго, што Расія не імкнецца скарыстацца з той сітуацыі, якая ёсць. Расія не апошняя, хто да гэтай сітуацыі, да стварэння гэтай сітуацыі далучыўся. Таму Расія проста працягвае тую гульню, якую яна вядзе, апошніх, як мінімум, месяцаў 8-9. І калі мы кажам, што гэта зліў, тым больш, калі мы кажам аб тым, што гэта зліў ініцыяваны супрацоўнікам знешняй разведкі, мы мусім разумець, што гэта не тая інфармацыя, якую хацім пабачыць мы. Гэта тая інфармацыя, якую маюць намер прадэманстраваць нам. Гэта роўна тое, што з'яўляецца часткай інфармацыйнай аперацыі. Гэта роўна тое, што з'яўляецца часткай нейкай канструкцыі, якую мы бачым, якую мы можам успрымаць толькі вельмі паверхнасна. Гэта частка айсберга. Таму, да. То бок ваше меркаванне, што гэта наўмысны такі ўкід інфармацыі з боку Масквы можа быць? Канешне, але з гэтага не вынікае, што Масква не мае жадання, не мае намеру і не робіць захады на стварэнне палітычных партыяў, палітычных рухаў, якія будуць прыхільныя да яе. Больш за тое, гэта не будуць палітычныя партыі, палітычныя рухі, якія будуць хадзіць па Менску з трыкалорамі, з каларадкамі і крычаць «Мы за Расію». Яны сапраўды могуць называцца як заўгодна, да, і права народа, і мы разам, і вместе, і сябры, і браты, як заўгодна. Але самае галоўнае, якія мэты яны будуць мець на ўвазе. Спадарня Вольга, вось, напрыклад, сёння падчас гэтай акцыі «Я бацік», так, нашыя чытачы паведамляюць, дасылаючы нам фотаздымкі пра тое, што ў гэтым аўтапрабегу ўдзельнічалі таксама аўтамабілі з расійскімі нумарамі. Як бы вы гэта пракаментавалі? Нічога дзіўнага. Беларусі, Расія збольшага адрэзаны ад свету. Зараз рождественскія навагоднія канікулы. Куды бедным расейцам на канікулы падзецца, калі не ў Беларусь? Тым больш у адрозненні ад іншых замежнікаў у Беларусь для грамадзян Расіі ехаць значна прасцей. Атрымліваецца, што і за мяжой, і адпачынак, і з другога боку вот рускі мір. Спадарня Вольга, а няўжо вось у Крамлі сапраўды ставяць на прарасійскую нейкую сілу нават пасля гэтай
магчымай канстытуцыйнай рэформы і фармавання новага парламенту, так, дзе Лукашенко ўжо, магчыма, не будзе там кіраваць як у якасці кіраўніка Беларусі, прэзідэнта, як ён себе называе, ці сапраўды ў Крамлі разлічваюць хоць на нейкую там прарасійскую сілу, якая будзе мець моцны нейкі ўплыў у Беларусі? Няўжо ёсць такія ў іх спадзевы і для гэтага ёсць усе магчымыя рэсурсы? Іх ёсць не толькі спадзевы. Я ўпэўнена, што ў іх ёсць пэўныя разлікі. Гэта не выпадковасць, да, тое, што адбываецца, і тыя злівы, якія мы бачым, гэта не выпадковасць. Гэта гульня, якая вядзецца не першы месяц, якая мае свае ўласныя мэты. І яшчэ раз падкрэсліваю, прарасійскія сілы, якія ўзнікнуць, а магчыма, якія і ўзніклі, яны не будуць выкарыстоўваць выразныя прарасійскія сімвалы. Бо зараз для Беларусі, зараз для беларускіх выбаршчыкаў сказаць там «я за інтэграцыю з Расіяй», да, альбо «я за расійскі мір у Беларусі», гэта не працаваць на сябе, да, гэта не паспяховая праца. Таму яны могуць называцца як заўгодна. Яны могуць дэманстраваць любыя каштоўнасці, але самае галоўнае, хто за імі стаіць і якія мэты яны маюць. Спадарыня Ольга, вось мы пастаянна маем апытанні вулічныя з розных беларускіх гарадоў, і калі заходзіць размова пра тое, што Александра Лукашенко падтрымлівае Расія, што Владзімір Пуцін не толькі вылучае грошы, але і прапановвае накіраваць Росгвардію у падтрымку беларускай міліцыі. Людзі вельмі негатыўна выказваюцца ў большасці сваёй адносна ролі Крамля, адносна таго, што робіць Расія. Большасць все ж таки бачыць гэтую сітуацыю так, што не проста інтэграцыя з Расіяй, а нават супраца з Расіяй выглядае для іх негатыўна. Раней настроі былі зусім іншыя. Няўжо у Крамлі гэтага не разумеюць, што беларускі народ, ён все ж таки абудзіўся, ён пачаў дзейнічаць самастойна? Так атрымалася, што я жыву не ў Менску, я жыву пад Менскам, і тыя настроі, якія ёсць, я па вялікім рахунку магу маніторыць кожны дзень. Не менскія настроі, а правінцыйныя настроі. І так, у пэўнай меры адносіны да Расіі яны мяняюцца, але яны мяняюцца не так хутка, на жаль, як бы хацелася. А для Расіі істотна, як мага хутчэй прымусіць правесці гэтыя канстытуцыйныя рэформы, гэты транзіт улады. У не апошнюю чаргу і дзеля таго, каб не згубіць той уплыў, тыя магчымасці нейкім чынам координаваць, кантраляваць сітуацыю ў Беларусі, якія ў іх яшчэ ёсць. Але што б вы параілі беларускім палітычным народным сілам, якія выступаюць супраць Александра Лукашенко і супраць паглынання Беларусі Расіяй? Думаць не на сёння, думаць тое, што акрамя сённяшняга дню у нас яшчэ ёсць заўтра і паслязаўтра. Не толькі ў нас, але і ў нашых дзяцей. І хацелася, каб гэта было беларускае заўтра. Спадарня Ольга, вось кажучы пра гэтую ўсё-такі інфармацыю, якую падае інсайдер, калі казаць, што гэты зліў з'яўляецца арыгінальным, інфармацыя з'яўляецца сапраўды арыгінальнай, і ў Крамля сапраўды ёсць, як вы кажаце, не проста там спадзевы на ўтварэнне прарасійскіх сілаў у Беларусі, але і нават разлікі. Ці ёсць у гэтых разліках у якой-небудзь форме, ці то б не было Александра Лукашенка? Ёсць да таго моманту, пакуль ён правядзе патрэбную рэформу і пакуль ён не адыграе сваю ролю да таго фінала, які пад яго напісаны. Ці разумее гэта сам Лукашенко, на ваш погляд? Разумее. І робіць зараз все магчымае са свайго боку, каб гэты фінал адбыўся як мага пазней. Зараз уся увага не толькі на пратэсты ў Беларусі, но і, канешне, на тое, што робіць і якія крокі у першую чаргу робіць Координацыйная рада і Светлана Тихановская. Ведаем, што
Гэтым разам Светлана Ціхановская пабывала на мінулым тыдні ў Берліне, пабывала яна ў Брусэлі, былі сустрэчы на самым высокім узроўні, быў трэці пакет санкцыяў. І вось зараз усе разважаюць, наколькі лагічна дзейнічаюць коордынацыйная рада, якая пераважна знаходзіцца ў выгнанні, так? Наколькі гэтыя крокі, на ваш погляд, эфектыўныя і наколькі яны, ці можна іх назваць балючымі для беларускага рэжыму? Бо, напрыклад, увесь час мы бачым рэакцыі Міністэрства замежных спраў Беларусі ў выглядзе там Анатолія Глаза альбо Владзіміра Макея пра тое, што будуць нейкія контрсанкцыі. Сапраўды, вось назіраем уже наступ на чальцоў прэс-клубу. А насамрэч, як гэта выглядае на ваш погляд? Ці заўважныя гэтыя санкцыі для беларускага рэжыму? Калі казаць пра фактычныя наступствы, то па вялікім рахунку гэтых фактычных наступстваў, рэальных наступстваў санкцый для беларускага рэжыму не несуць. Гэта псіхалагічнае, збольшага псіхалагічнае ўздзеянне, прынамсі, пакуль што. І калі казаць пра санкцыі фізычным асобам, то яны, прынамсі, б'юць па канкрэтнаму лицу, па канкрэтнай асобе. Тыя санкцыі, якія прынятыя да часткі юрыдычных асобаў, яны, шчыра кажучы, выклікаюць шчырае непаразуменне. Ёсць, умоўна кажучы, табакеркі, якія стаяць ледь не на кожным прыпынку ў Менску. Мы ведаем, каму яны належаць, мы ведаем, якім чынам гэтыя табакеркі узніклі. І я не заўважыла, што супраць іх уведзены нейкія санкцыі. Вы маеце на ўвазе алігарха Алексіна, который мае непасрэдную сувязь з Лукашэнкам? У тым ліку, так. З другога боку, санкцыі чамусьці уведзены супраць МЗКТ. Не чамусьці, а конкретна за рэпрэсіі супраць рабочых, за тое, што кіраўніцтва МЗКТ цісне на працаўнікоў, якія маюць права баставаць, яны на іх ціснуць, яны іх звальняюць, яны ім пагражаюць. Вось за гэта і ёсць санкцыі. Цісне Міністэрства аховы здароўя на медыкаў, звальняе, не працягвае кантракты з медыкамі. Але ў гэтым выпадку не можаш еўрапейскі звяз прыняць санкцыі супраць Міністэрства аховы здароўя Беларусі. Гаворка ж, канешне, пра эканамічны ціск у першую чаргу. А супраць МЗКТ можа, а МЗКТ гэта не толькі МЗКТ. МЗКТ гэта частка МЗКТ, мы таксама неяк аб гэтым размаўлялі, гэта завод Нёман, які вырабляе дзіцячыя аўтобусы, гэта працоўныя месцы, гэта шасі, якое прывозіцца з Еўропы як частка камплектацыі. Гэта працоўныя месцы, якія знікнуць. Таму я і кажу, што гэта дзіўныя, з майго пункту гледжання, нелагічныя санкцыі. Санкцыі мусяць караць, санкцыі мусяць быць некамфортныя пэўным людзям, якія маюць дачыненне да прыняцця рашэнняў, якія маюць дачыненне да тых, хто з'яўляецца часткай сістэмы. А на сёння мы бачым, што частка гэтых санкцый закранае беларусаў, якія ў тым ліку пратэстуюць супраць гэтых рашэнняў і супраць гэтай сістэмы. Дякую вам вялікі. З намі на сувязі была палітолог Вольга Харламова. І мы абмеркавалі не толькі сітуацыю ў Беларусі з пратэстамі, але таксама ролю Расіі ў гэтай сітуацыі і дзеянні Еўразвязу. А нам спадарства прыходзяць не так часта, як бы хацелася, смс-паведамленні на наш рэдакцыйны вайбер. У нас пытаюцца па-ангельску, ці ёсць магчымасць глядзець наш канал па-ангельску. Бо чалавек, які нам піша, ён са Шры-Ланкі і хацеў бы глядзець навіны пра Беларусь па-ангельску. На жаль, у нас няма англамоўнага каналу, мы надаем інфармацыю па-беларуску, аднак ёсць інтэрнэт-старонка па-ангельску, якую таксама можна глядзець і выбраць на сайце belsat.eu.
Я так само додам, что на ангельской версии сторонки можно час от часу поглядеть самые цікавые виды с английскими субтитрами. Ну и так само запрашаю долучаться до наших SMM-версію сторонки по-ангельську. Так само Белсат працює і по-расейску, і по-українську, по-польску. Ну, у нас ресурсів не хапає, каб ахапіць увесь свет, але робім, што можем. Спадарства, зараз прапануем вам паглядзець яшчэ адно відэо з пратэстаў, калі ласка. Але перад гэтым хацеў бы таксама зачытаць адно смс-паведамленне, якое вы нам даслалі ў часе нашай размовы з палітолагам Ольгай Харламавай. Дзякуй вам, Белсат, за вашу працу. Пераможам, жыве Беларусь. Дзякуй вам таксама. Калі ласка, дзяліцеся нашай трансляцыяй на Ютубе, а таксама ў іншых сацыяльных сетках. Не забывайце ставіць нам падабайкі, палец до горы, ну и, конечно же, зазирать у наш телеграм-канал, обовязково подписывается Белсат разом с вами каждый день и каждую годину мы бутаем самую свежую актуальную информацию с Беларуси. Ну а зараз в вашей увазе то самое видео. Гэта была колонна жыхароў Зялёнага Лугу под лозунгамі «Жыве Беларусь» і «Новы год без Лукаша». Вось такі лозунг, чарговы крэатыўны лозунг ад грамадзянаў. Маецца на ўвазе Александр Лукашенко, як разумею. І з намі на сувязі Марыя Арцепашева, журналістка. Вітаем, Маша. Так, добрый день, уважаемая студия. Калі ласка, распавядзі, што сёння бачыла ў сталіцы, як выглядае сітуацыя з сённяшнімі дваравымі пратэстамі? Ну, сёння, як мы ўжо паспелі заўважыць, што вельмі шмат раёнаў вырашылі выйсці ўсё ж таки параней, не па звычайным графіку, так у дзень, а для таго, каб хіба прайсціся з большой бяспекаю, але ўсё ж таки паказаць і даказаць, што пратэст нікуды не сышоў, што ён да гэтай пары яшчэ жыве, і ўжо тут 140 дзён ўсё ж таки мы працягваем выходзіць і даводзіць да людзей сваю там, скажем так, пазіцыю наконт таго, наконт несправядлівых выбараў, так? Ну і як вось тое, што я ведаю, так, пра сваё, напрыклад, Станаліева, Курасоўшчыну сваю, людзі сабраліся ажно о 8 гадзіне раніцы, прайшліся па дварах калонаю. Ну, з-за непрыемных момантаў нават нехта з вакна спрабаваў дакінуць да калоны гаршок з кветкамі, але, праўда, ён не здолеў даляцець да самой калоны, да саміх людзей. Праўда, патрапіў у аўтамабіль і разбіў гэты аўтамабіль, які быў запаркаваны каля дому. Вось, ну, а што наконт пазітыўных момантаў, што, канешне, натуральна, дзякуючы такому ранняму выхаду людзей, людзі не потрапили под разгоны, люди не потрапили под затрыманні, і все живые, здоровые добраліся до своих домов, кватэраў. Маша, вось гэты гаршок з кветкамі, я так разумею, гэта проста нейкая рэакцыя на людзей, якія о 8 раніцы выйшлі проста ў свае двары, ці гэта проста непрыняцце ўсяго пратэснага руху, які трывае ў Беларусі ўжо больш за паўгады? Так, ну хутчэй другое, канешне, таму што гэта ўжо не першы момант, калі нехта нешта выкідвае ў людзей у калоны з вокнаў. Гэта было ўжо некалькі нядзеляў таму. Таксама ляцелі бутэлькі, калі вось вылезла з вакна бабулька, там год за 80 дакладна, і пачала крычаць на натоўп, у тым ліку і не вельмі цэнзурнымі словамі, і па выніку нават шпульнула бутэлькаю у людзей, якія праходзілі
москаля. Ну і вось такім же чынам гэта вось назіралася і сёння з гэтым гаршком, які таксама ляцеў з матамі ў людзей. Маш, таксама, магчыма, удалося вось нейкі настрой у людзей улавіць уж такі святы і ёсць спадзевы на тое, што 2021 будзе іншым, больш светлым і больш пазітыўным годам для ўсіх нас. Конечно, натуральна бачна, што за амаль паўгады пратэстаў яны ўсё ж такі адгукаюцца ў людзях і стомаю. Гэта зразумела, гэта ўжо столькі дзён выстаяць, прастаяць, гэта таксама цяжка для людзей, тым больш, што большасць з іх пачала выходзіць на вуліцы толькі вось цяпер у гэтым годзе. І з пратэстамі да гэтага году так яны былі ў прынцыпе незнаёмыя і нават не думалі, што гэтыя пратэсты могуць цягнуцца на такі доўгі тэрмін ужо нават на сённяшні дзень. І бачым, што яшчэ гэтым пратэстам жыць. Ну, але настрой бадзёры, людзі гатовыя, людзі усміхаюцца, людзі задаволеныя тым, што удалося правесці таксама і сілавікоў з такім раннім выхадам. Як мы бачым, гэта не толькі Курасоўшчына выходзіла, гэта амаль увесь горад так выйшаў. Таксама размаўляць і пра, можа быць, на вечар позні пераносіць такія ж маршы. Зараз апытанкі праводзяцца у чатах раённых, калі лепш выходзіць і ўсё ж такі пакінуць гэты фармат дзённага выхаду, дзённага маршу, ці вось такі больш бяспечны, як гэта адбылося сёння. Ну і, праўда, да гэтай пары можна заўважыць, як па вуліцах катаюцца ўсё ж такі бусікі, машыны ДАІ, ўсё спрабуюць высочваць нейкіх пратэстоўцаў, людзей, якія выйшлі, якія, магчыма, вось цяпер таксама хочуць паказаць свой нейкі ўласны пратэст. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі Маша Арцыбашева, якая назірала за тым, як праходзіць 141 дзень пратэстаў пасля выбараў у Менску. Ну і хоць і кажуць прапагандысты з дзяржаўнага тэлебачання, з дзяржаўных газетаў, кажуць, што пратэст уже знікае, тым не менш, што ж тады на вуліцах Менску пастаянна робіць вайсковая тэхніка, спецтэхніка, аўтазакі, усе гэтыя грузавікі з амапам і ўнутранымі войскамі. Калі пратэсту няма, то што яны тады робяць, чаму яны прыязджаюць? Дарэчы, у нас ёсць смс-паведамленне, якое акурат такі, у працяг этой темы, уважаемый Белсат: не смешите народ. Показывать несколько людей, протестующих в лесу, это так пошло и несерьезно, что скоро аудитория канала будет только сокращаться. Мы же закликаем ваше спадарство глядеть шире, потому что протестуют сегодня не только в одном маленьком лесе, как мы бачили с жыхарамі Зеленого Лугу, а протесты яны хоть и не шматлюдные, как были ранее, однако яны локальные, шмат географично больше поширенные, потому что, вот, например, попередние недели протесты проходили аж у 120 разных местах, на самых разных кропках не только столицы, але увогуле ўсёй Беларусі. Усё агарнуць нам не заўсёды ўдаецца, але мы будем намагацца паказваць вам усю карціну сённяшняга дня. Разам з тым, яшчэ учора напярэдадні задаюцца людзі пытаннем, ці варта ісці на гэтыя пратэсты. Мы запыталіся, ці вы за, ці вы супраць гэтых пратэстаў, і давайте паслухаем адказы ўжо цяпер. Я думаю, что протесты не трэба. Усё патрэбна, чтобы успокоилось, чтобы все было добро, чтобы все сустракали Новый год. Я не могу принимать участие в них, так как боюсь за свою жизнь. Я не скажу, что я ярый поклонник всего этого, но так как большинство людей из моего окружения, мои друзья, поддерживают эти движения протестные, я не могу остаться в стороне, и я солидарен с ними. Падтрымліваю, трэба перамен. Падтрымліваю, але на протест я не выйду, мне трэба завтра працаваць. Категорически против тех людей, которые настроены агрессивно и провоцируют вот это все. Мы за мир. Все-таки за протесты, но хотелось бы, чтобы они как-то были вот оформлены, потому что одни говорят одно, другие говорят другое. Да, менять что-то надо,
Вот, потому что все это, конечно, уже затянулось. Потому что и власть ничего не делает, ни одна, ни вторая. Вот. И я вижу только лишь одно, что надо какие-то вот все-таки делать шаги к тому, что поменять что-то. Никаких протестов, только за Лукашенко. С одной стороны, и хорошо, и плохо это, но, как говорится, все каждый при своем мнении остается все равно. Вот мы вообще как бы сами не с Минска, поэтому, как говорится, в нашем городе это не проводится, вот. Мы, как говорится, просто за мир, вот и все. Это надо подумать хорошо, чтобы вам правильно сказать. Ну, в общем, морально поддерживаете? Я за новую Беларусь. То, что творилось вообще, в нашем городе Минске, как бы забыть это, как, в общем, нормально. Я не представляю, как, в общем, даже можно смотреть на это, просто закрыв глазами, ничего, как бы не ощущать, чисто по-человечески. Как бы, люди должны свое мнение высказывать. Надо, чтобы протесты сохранялись. Но это уже не остановить. Поэтому мы вот так вот считаем. Подтримливаю, но не участвую. Просто в силу других обстоятельств. Шановне гаспадарства, гэта былі жыхары сталіцы, якія распавялі пра сваё стаўленне да пратэстаў. Ну і вы таксама чулі меркаванні, што чалавек з задавальненнем бы далучыўся, але баіцца за сваё жыццё. Я нагадаю, шановне гаспадарства, што былі забітыя удзельнікі мірных пратэстаў, былі скалечаныя гэтымі драбавікамі, святлошумовымі гранатамі, адмыслова кінутымі пад ногі альбо ў натоўп. І таксама вельмі шмат было людзей затрыманых, дзесяткі тысячаў, можна сказаць, пацярпелі ад дзеянняў гэтай улады, і пры гэтым да паўмільёна чалавек выходзіла на мірную дэманстрацыю супраць дыктатуры у жніўні. І гэта не так і мала, калі столькі людзей выходзяць пад пагрозай жыццю і здароўю, гэта даволі шмат. Зараз, канешне, сітуацыя трошкі змянілася. Гэтыя кадры, што мы бачым, гэта кадры са жніўня, але мы ведаем, што гвалт супраць удзельнікаў мірных пратэстаў, ён застаўся на тым жа самым узроўні, і рэпрэсіі таксама нікуды не падзеліся. Першачаргова гаворка, канешне, пра судовыя рэпрэсіі, бо апрача таго, што людзей саджаюць на адміністратыўныя арышты, у Беларусі цалкам раскруціўся так званы махавік судовых рэпрэсіяў, і фактычна кожны дзень людзей судзяць па крымінальных артыкулах за самыя розныя, часам сфабрыкаваныя, сфальшаваныя крымінальныя справы. Нас на сувязі спадарства Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнародных справах. Вітаю. Добрый день. Франак, як сённяшні пратэст ацэньваеце, што б маглі сказаць адносна таго фармату, які ўжо трывае некалькі нядзель запар? Могу сказать только одно, я в захаплении от белорусских людей, от белорусских дворов, от той самоорганизации, якую яны проявляют. Сегодняшний протест – это абсолютно цалком инициатива снизу. Я особисто налічу больше за 30 акций в микрорайонах, некалькі калёнаў злучаліся паміж собой. Новые кричалки, новые плакаты, новые слоганы были пачутыя. И сведчыць про тое, что никто не збіраецца змаўкаць, сціхаць, пратэст не знікне на зіму. Няхай сабе і ён менш масавы, але галоўнае, што ён працягваецца, не дае спакою Лукашэнку. Ну вось вы кажаце, што гэта ініцыятыва знізу, перадусім, што гэта самі грамадзяне збіраюцца выходзіць. А у мяне такое пытанне да вас, як прадстаўніка Святланы Ціхановскай, якую лічаць адзіным абраным лідарам не толькі ў Еўразвязе, не толькі ў Паўночнай Амерыцы, але і большасць удзельнікаў гэтых дэманстрацыяў. Вось у штабе Святланы Ціхановскай у каардынацыйнай радзе транзіту ўлады, ці ёсць нейкая стратэгія таго, што рабіць далей? Можа, пасля Новага года у нас нам будзе вядомая нейкая стратэгія, нейкі план дзеянняў ужо не толькі з ініцыятывай знізу, так бы сказаць, але і з верху, ад прадстаўнікоў новай улады Беларусі. Так, гэты план у распрацоўцы, і гэты план менавіта цяпер узгадняецца з усімі бакамі. Узгадняецца і з тымі, хто застаўся ў Менску, і з каардынацыйнай радай,
і з тымі, хто пераехаў у Варшаву ці Вільню. Ён менавіта тычыцца нейкай каардынацыі, кансалідацыі ўсіх высілкаў. Мы ўсё роўна не здолеем збудаваць вертыкальную сістэму нашай рэвалюцыі. Мы не здолеем пабудаваць дакладную іерархію, хто каму падпарадковваецца. Гэта ўсё роўна будзе нізавая ініцыятыва. Але задача структуры, задача пляну, які мы будуем, максімізаваць тыя намаганні, якія робяцца ўнутры Беларусі і звонку. І ўдзел у абмеркаванні бяруць і прадстаўнікі каардынацыйнай рады, і прадстаўнікі Паўла Латушкі, і прадстаўнікі некаторых палітычных партыяў, і дваровыя ініцыятывы. Учора быў сазвон з менскімі дварамі, Святлана Ціханаўская брала ўдзел. І нешта намацоўваецца. Самае важнае, гэта не канкрэтны дэтальны плян, дзе распісана ўсё па днях. Гэта канкрэтныя мэты. Што мы чакаем у студзені, у лютым, у сакавіку, як мы дзейнічаем, дзе мы ўзмацняем ціск знешні, дзе мы ўзмацняем унутраны. І самае важнае, як мы дапамагаем рэпрэсаваным, а таксама тым, хто дзейнічае ўнутры Беларусі. Самы галоўны фокус і самая галоўная праблема цяпер для нас і выклік – гэта як дапамагчы людзям на зямлі. Ну вось, калі казаць вашымі словамі рэвалюцыя, дзяржаўнае тэлебачанне пастаянна сцвярджае, што вось рыхтуюцца нейкія дыверсанты, нейкія баевікі, але, наколькі я разумею, беларуская рэвалюцыя застаецца мірнай у сваім характары? Моц нашай рэвалюцыі менавіта ў яе мірным, нізавым, дэцэнтралізаваным характары. Гэта паставіла ў тупік спецслужбы, сілавікоў, Лукашэнку, Расею, усіх. І мы будзем працягваць трымацца мірнага спосабу барацьбы, але гэта не значыць, што мы будзем толькі як коцікі і не зможам за сябе пастаяць. Самае важнае – гэта гуртавацца ў нейкія структуры, адзінкі, дваровыя ініцыятывы, невялікія групы. Вельмі важна на масавыя акцыі, якія адновяцца ў найбліжэйшым часе, арганізаваць дружыну, якая будзе папераджаць пра прыезд АМОНу, сілавікоў, нейкім чынам ахоўваць і не даваць гэтую калёну разарваць. Мы павінны зрабіць высновы з таго, што было зроблена ўвосень, правільна і неправільна, і максімальна ўзмацніць наш рух, нашу дзейнасць і асабліва вулічны пратэст. І самае важнае – скарыстацца тым патэнцыялам, які быў збудаваны ў рэгіёнах, бо ўпершыню рэгіёны на такім высокім узроўні удзельнічалі ў пратэстах, і тым патэнцыялам двароў. Таму што я нізка пакланяюся кожнай ініцыятыве, кожнаму двароваму чаціку. Менавіта яны – аснова, апора гэтага паўстання. Франак, такое пытанне. Вось апошнім часам усе падкрэсліваюць, што пратэсны рух ён дэцэнтралізаваны, пра што акурат зараз і казалі. Аднак не стае лідараў, бо шмат апазіцыйных лідараў знаходзяцца за кратамі, Святлана Ціханаўская знаходзіцца за мяжой. І вось метадолог, філосаф Уладзімір Мацкевіч ужо некалькі тыдняў запар праводзіць такую ідэю пра тое, што мусіць быць план вяртання Святланы Ціханаўскай у Беларусь, у тым ліку ўсіх чальцоў каардынацыйнай рады. Мы, аднак, ведаем, што не так даўно былі заведзеныя новыя крымінальныя справы. Ці вы бачыце нейкі план вяртання чальцоў каардынацыйнай рады ў Беларусь? І ці ўвогуле гэта магчыма, пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе? Святлана Ціханаўская і каардынацыйная рада, і Павел Латушка вернуцца на перамовы. Перамовы без іх удзелу – гэта не перамовы, гэта сімуляцыя, гэта фікцыя. Таму вельмі важна дабіцца саступак і дабіцца сапраўды дыялогу. Будзе там Лукашенко за сталом, будуць іншыя прадстаўнікі рэжыму, будзе гэта пад эгідай АБСЕ ці кагосьці іншае, гэта пытанне другаснае. Але вяртанне павінна быць на пачатак перамоваў. І ніхто не мае права крануць іх пальцам. Таму перадумовай да пачатку дыялогу павінна быць вызваленне палітвязняў, само сабой, і бяспечнае вяртанне ўсіх лідараў, якія былі гвалтам вывезеныя альбо выгнаныя з краіны. То бок вы кажаце, што мусяць быць нейкія гарантыі бяспекі? Абсалютна. Як гэта можа выглядаць? Можа быць шмат формаў. Тут можа быць гарантыі бяспекі з удзелам міжнародных арганізацый, калі, напрыклад, міжнародная місія ці АБСЕ ці ААН удзельнічаюць і суправаджаюць тых, хто павяртаецца з Варшавы ці Вільні ці Кіева. Гэта могуць быць гарантыі змацаваныя медыятарамі. Напрыклад, рэжым Лукашэнкі сцвярджае, што ўсе маюць права вярнуцца, сесці за стол перамоваў, і гэта падмацавана прысутнасцю ці удзелам медыятараў. Гэта могуць быць краіны Еўразвязу, зноў жа АБСЕ, зноў жа міжнародныя структуры Расея, Украіна. І калі гэтыя гарантыі ёсць, калі мы давяраем адно аднаму,
калі ёсць разуменне, як гэты дыялог і паміж кім адбываецца, тады яны вяртаюцца бяспечна ў Беларусь. Але зноў жа мы яшчэ не там. Мы яшчэ не там. Перад намі яшчэ вялікая дарога, яшчэ шмат працы. Мы яшчэ недастаткова ціску на рэжым гэты аказалі, каб ён зрабіў гэтыя саступкі. Аднак ці магчымыя гэтыя ўвогуле саступкі? Лукашенка ўжо неаднаразова казаў, што ні на ніякія перамовы з ніякай коордынацыйнай радай ён не пойдзе. Больш за тое ён кажа пра тое, што нібыта нікога там не ведае, няма пра што казаць, уладу не аддасць і нават калі памрэ, і то будзе стаяць за ўладу і надалей. Лукашенко шмат чого казаў і часта мяняў свае паказанні, таму браць усур'ёз яго словы не варта. Калі яго прыпрэ, ці яго прыпруць, ягоныя блізкія атачэнні ці далёкае атачэнне, то ў яго проста не застанецца выбару. Ён і цяпер ужо ў патавай сітуацыі. З аднаго боку, у яго працягваюцца пратэсты, няма лаяльнасці сярод сілавікоў, сярод армейцаў, той, якая была раней. Фінансавыя рэсурсы заканчваюцца, чым плаціць і рабочым, дадатковыя надбаўкі і сілавікам ўжо няма. Крэдыты расейцы нармальныя не дадуць. Еўразвязаўскія структуры перарэзалі пупавіну. І, адпаведна, пару тыдняў, пару месяцаў ён сам проста стане ў такой сітуацыі, калі яму трэба будзе рабіць саступкі. Але для яго вельмі важна, каб гэта выглядала, што гэта была ягоная ініцыятыва, альбо так зроблена, пры якім так арганізавана, што ён захоўвае свой твар. Ну, але вось арганізаваны тое, што называецца круглы стол з удзелам Юрія Воскресенскага, такой асобы адыёзнай, яшчэ там пару чалавек. І нібыта гэта круглы стол між уладай і апазіцыяй за тое, каб правесці канстытуцыйную рэформу. Вось гэтая рэформа, якая нібыта зменшае паўнамоцтвы прэзідэнта, павялічвае паўнамоцтвы парламенту, тое, што будзе роля ўсебеларускага народнага сходу. Што вы пра гэтую ідэю думаеце? Ці працуе яна і ці яна можа спрацаваць з боку ўлады? Рыхтуецца канстытуцыйны пераварот, а не рэформа. Яны збіраюцца правесці так званы ўсебеларускі сход у лютым, на якім змяніць канстытуцыю, памяняць ролі, памяняць пэўныя артыкулы канстытуцыі. Я не ведаю, якімі яны назавуць Лукашэнку, невядома, якая будзе улада у інстытута прэзідэнта і ў інстытута парламенту, але ўсё гэта не будзе прызнана ні заходняй супольнасцю, ні Расіяй, ні, само сабой, у першую чаргу беларускім народам. І нават Расія, вы кажаце, што нават Расія не прызнае вось гэту так званую рэформу? Мне здаецца, не. Мне здаецца, гэта самы галоўны раскол цяпер паміж Расіяй. Таму што для расейцаў важна, каб гэтыя рэформы яны мелі хаця б нейкі адбітак, хаця б нейкае адценне легітымнасці і законнасці. Проста сабраць сваіх сябручкоў 2500 чалавек у адной зале і памяняць канстытуцыю, гэта нават для Расіі надта. Нават яны сімулявалі рэферэндум, каб памяняць канстытуцыю і дазволіць Пуціну заставацца пры ўладзе. Таму, я думаю, для Расіі важна ўсё-такі, каб гэта было ў форме рэферэндуму, а не проста міжсабойчыка пасобнікаў. Але ж яны самі настойваюць на змены гэтыя, бо колькі разоў Лаўроў прыязджаў і Пуцін казаў пра тое, што мы падтрымліваем намаганне Александра Лукашэнкі ў змены ў гэтую канстытуцыю. Што тут маецца на ўвазе? Магчыма, пра стварэнне вось гэтых прарасійскіх сілаў, пра якія кажа інсайдер? Магчыма, ідзе нейкі гандаль, так? Альбо нейкія умовы Расія выстаўляе, пра якіх яна падтрымае гэтыя рэформы. Але зноў жа, па маёй інфармацыі, потому што я ведаю, расейцам важна, каб гэта было легітымна і законна. Бо калі гэты новы парламент, гэтыя змены ў Канстытуцыі не прызнае ніводная краіна ў свеце, акрамя Расіі, то расейцам і не трэба свае партыі ствараць. Ім жа важна, каб сітуацыя памянялася, Лукашенка сышоў, і адбыліся нейкія паўдэмакратычныя, квазідэмакратычныя, але перамены. Ну, скажыце, а якія там могуць быць перамены, на якія пагодзяцца і Кремль, і Лукашенка? І ці пагодзіцца самае галоўнае Лукашенка на гэтыя патрабаванні Кремля? Невядома. Тым больш пасля гэтых зліваў пра стварэнне прарасійскай партыі, а гэта ўжо трэцяя, папярэднія не зарэгістравалі, як вы памятаеце. Я думаю, што нас чакаюць складаныя адносіны і нейкія падзеі, я думаю, рэакцыі з боку Лукашэнкі. Лукашэнку не вельмі падабаецца, калі нешта робіцца за ягонай спінай.
нават калі гэта такі важны надзейны саюзнік, як Масква. Таму я думаю, што яны зараз будуць шукаць формулу. Не здзіўлюся, калі ўсе беларускі сход перанясуць альбо не будуць праводзіць змены у Канстытуцыі. Я бачу, што яны эксперыментуюць, Лукашенко спрабуе розныя варыянты, зацягнуць час, а пры гэтым паралельна знішчаючы пратэст, шукаюць такія сцэнары, якія б задаволілі і Маскву, і Мінск. Скажите, калі ласка, вось тады, на што тады разлічвае Крэмль? Ці няўжо сапраўды нейкія прарасійскія сілы гэтым разам могуць мець нейкі ўплыў у Беларусі, нават там трапіць умоўна ў новы парламент? Ну, прарасійскія сілы заўжды былі ў Беларусі. І, у прынцыпе... Але яны зараз увогуле непапулярныя. Ну, як сказаць, глядзіце, проста у Беларусі няма такога падзелу кантраснага, як ва Ўкраіне, на прарасійскасць і праеўрапейскасць. Бальшыня беларусаў сімпатызуе Расіі і ў цэлым выступае за інтэграцыю з Расіяй. Пры гэтым Еўропа таксама ім не чужая, яна таксама пазітыўна ставіцца. Ёсць такая беларуская дыхатамія. Яны могуць быць і за БЧБ, і за чырвона-зялёны, і за Расію, і за Еўропу адначасова. Таму у Беларусі гэтыя прарасійскія партыі яны былі вельмі такія пасіўныя і акуратныя. Магчыма, гэтая новая партыя, яна не будзе казаць, што ўсё мы там за аб'яднанне з Масквой там раз назаўжды. Гэта будзе такое вельмі мяккае. Мы за сяброўства, мы за бізнес, мы за прыватызацыю. І такая партыя магла бы шмат прыхільнікаў набраць нават сёння, калі б гэтыя выбары адбыліся. Але гэта не значыць, што не будзе моцнай праеўрапейскай, празаходняй ці прабеларускай партыі. І нават прыхільнікаў сярод тых, хто выходзіць сёння на пратэсты, Франак? Я думаю, што сярод прыхільнікаў вельмі розныя людзі. Я чуў вельмі розныя галасы. Я чуў тыя людзі, якія бачаць выратаванне ў Пуціну. І вядома, ўсё больш і больш тых, хто ўсё-такі Расіі не давяраюць, расчараваныя пазіцыяй Пуціна, ненавідзяць і плююць, плёваюць машыны Russia Today. Безумоўна, гэтая прапорцыя мяняецца, але не трэба выключаць і спісваць той факт, што пратэсты, масавыя акцыі, яны аб'ядналі людзей незалежна ад іх геапалітычных поглядаў. І цяпер гаварыць, што наш пратэст павінен быць толькі праеўрапейскі ці толькі прарасійскі, таксама шкодна, бо гэта расколе наш рух. Зараз трэба шукаць тыя кропкі, якія аб'ядноўваюць. А гэта якія? Гэта першае. Новыя выбары, вызваленне палітвязняў, спынення гвалту. І другое, гэта права на самавызначэнне. Тое, што забяспечваецца суверэнітэтам і незалежнасцю Беларусі. Франак, учора быў апошні дзень падачы прапановаў да канцэпцыі нацыянальнага прымірэння, якія прапановы паступілі да вас, і ўвогуле распавядзіце, калі ласка, пра гэтую канцэпцыю, бо неяк нешта яна так прайшла фактычна міма сродкаў масавай інфармацыі, фактычна даведаліся пра яе шырока толькі вось учора, калі скончыўся вось гэты апошні дзень падачы гэтых прапановаў. Зборам прапановаў займаецца каардынацыйная рада. Пакуль што гэтыя прапановы не агучваліся, не абмяркоўваліся, яны проста збіраліся разам. І разумею, што бліжэйшыя тыдні пачнецца абмеркаванне, у тым ліку грамадскае. А гэтая канцэпцыя мае на мэце паказаць тым людзям, якія зараз сумняюцца, альбо застаюцца па той бок барыкад, альбо застаюцца ў сістэме, што ў будучыні будзе шлях да паразумення. Гэта тлумачэнне таго, хто можа патрапіць і быць пакараны, а хто сыдзе там ад адказнасці. Гэта таксама тлумачэнне, што якія саступкі два бакі, абодва бакі, розныя бакі цяперашніх барыкад павінны будуць зрабіць. Наша задача не толькі думаць пра тое, каб перамагчы ў рэвалюцыі, а таксама думаць пра тое, як мы будзем будаваць будучую Беларусь. І трэба разумець, што многія людзі, якія цяпер па той бок барыкадаў, яны павінны таксама зразумець сваё месца і сваю перспектыву. Мы не павінны яшчэ больш палярызаваць беларускае грамадства. Мы павінны ўсё больш і больш людзей перацягваць на свой бок. І менавіта ў гэтым задатак і гарантыя нашай перамогі. Франак, яшчэ одно пытанне. На мінулым, на гэтым тыдні быў такі даволі шчыльны графік у Святланы Ціхановскай. Гэта і Брусэль, і Берлін, і Гішпанія ў тым ліку. Калі ласка, ці можаце падвесці нейкія вынікі за гэтыя паездкі і якія планы на наступны 2021 год, якія бліжэйшыя візіты і што яны будуць несці для беларусаў і Беларусі? Сапраўды, Святлана Ціхановская збудавала адносіны з бальшынёй еўрапейскіх краінаў, плюс Канада, Злучаныя Штаты Амерыкі і нават Ізраіль. Цяпер самае важнае капіталізаваць гэтыя адносіны ў палітычную падтрымку, у спрыянне, у дапамогу. Напэўна, найбольш важна гэта распрацоўка еўразвязам
всеабдымнага пляну падтрымкі Беларусі. Англійскі Comprehensive Plan называецца. Гэты план будзе ўключаць і тэхнічную падтрымку, фінансавую падтрымку кароткатэрміновую, гэта доўгатэрміновую інвестыцыйную падтрымку, макрадапамогу на выхад з крызісу Беларусі ўжо пасля сыходу Лукашэнкі, а таксама гандлёвыя палёгкі для беларускага бізнесу, прадпрымальнікаў, змяншэння кошту на візы. Просто мы атрымалі магчымасць паказаць беларусам пазітыўную альтэрнатыву. Тое, што Лукашенко прапанаваць не можа, у яго штукі ўсё негатыўнае. У яго што можа прапанаваць? Гэта крызіс, стагнацыю, яшчэ большую інтэграцыю з Расіяй. А мы павінны паказваць пазітыў, аптымізм. Тое, што людзі атрымаюць, калі рэвалюцыя пераможа. Ну і з другой паездкі з Гішпаніі вельмі важна, што з'явілася першая міжземнаморская краіна. Раней збольшага беларусам дапамагалі цэнтральная Еўропа і паўночная. Гішпанія стала першай. І Гішпанія адкрые дзверы для Святланы Ціханаўскай у Партугалію, у Італію. Гэтыя краіны вельмі важныя, таму што яны маюць вялікае прадстаўніцтва ў Еўрапарламенце, і іхняя падтрымка што да тэхнічнага фінансавання, медыа, грамадзянскай супольнасці, а таксама санкцыяў, і вельмі істотная ў развязе. Вельмі важна, каб яны спрыялі еўрапейскай палітыцы ў дачыненні да Беларусі. Ну, а наступны год, на студзень, люты, галоўнае гэта не паездкі, а гэта сустрэча з міжнароднымі структурамі. З 1 студзеня ўступае у старшынства Швецыя ў АБСЕ, і мы спадзяемся, гэта будзе новы этап і новыя магчымасці для будавання дыялогу. Зноў жа, дыялог гэта асноўнае. Без дыялогу мы не спынім гвалт, не вызвалім палітвязняў, не правядзем новыя выбары. Таму вялікае спадзяванне на АБСЕ, вялікае спадзяванне на адміністрацыю Байдена. Паралельна з паездкай у ЗША плануецца паездка ў Канаду. Канада ад самага пачатку вельмі спрыяльна ставілася. І вельмі важна, каб Канада з яе магутнасцю, уплывам на розныя дзяржавы, яна таксама актыўна падтрымлівала Беларусь, і Беларусь гучала на парадку дня. Вельмі спадзяемся на гэта. Дзякуй вам вялікі за вашу працу і за гэты каментар. Франак Вячорка, дарадца Святлана Ціханаўская ў міжнародных справах, быў з намі на відэасувязі. Святлана Ціханаўская удзельнічала ў прэзідэнцкіх выбарах пасля таго, як яе муж Сергей Ціханаўскі трапіў за краты, ён дагэтуль сядзіць у турме. І аказалася так, што Святлана Ціханаўская гэта адзіны галоўны кандыдат ад прадэмакратычнай апазіцыі. Ну і цяпер яе як беларускія дзяржаўныя СМІ, так і расійскія называюць празаходнім кандыдатам, праеўрапейскім і гэтак далей. Тым не менш, галоўнае патрабаванне і Ціханаўскай, і ўдзельнікаў гэтых пратэстаў – гэта спыніць гвалт, вызваліць палітвязняў і прызначыць новыя выбары. Так, спадарства, прызначыць новыя выбары і, канешне ж, правесці іх згодна з дэмакратычнымі прынцыпамі. Гэта галоўнае патрабаванне пратэстоўцаў. Тым часам у нас ёсць яшчэ адно смс-паведамленне. Новая канстытуцыя – гэта новы фарс Лукашэнкі, каб працягнуць свае паўнамоцтвы яшчэ пад агідай Расіі. Ну, вось, спадарства, такое таксама ёсць меркаванне. Тым часам мы хацім вам показаць яшчэ адзін наш відэаматэрыял пра тое, як сёння у небе над сталіцай луналі чырвона-белыя балонікі. Глядзім гэтую прыгажосць. Ну і не забываем, канешне, дзяліцца нашай трансляцыяй у сацыяльных сетках і дасылаць нам смс-паведамленні.
вот такие способы мирно выказать свой протест и свое имкнение до свободы выбираюць, прыдумваюць жыхары Беларусі, грамадзяне, у тым ліку жыхары сталіцы. А чаму даводзіцца выбіраць гэтыя спосабы? Таму што, як мы ведаем, прадстаўнікі Александра Лукашэнкі, сілавікі, все гэтыя міліцыянты перашкаджаюць нармальна выйсці на мірную дэманстрацыю, людзей арыштоўваюць, садзяць за краты, у тым ліку заводзяць крымінальныя справы за удзел у мірных дэманстрацыях. Таму даводзіцца рабіць самыя розныя спосабы прыдумваць, каб выказаць свой пратэст, але застацца на свабодзе. Ну, тым часам у нас на сувязі праваабаронца Гары Паганяйла. Гары Петрович, вітаем вас. Добрый день. Сёння вельмі так немнагалюдна было, нібыта, так? Аднак у самых розных кропках Менску і іншых кутках Беларусі адбываліся гэтыя акцыі яшчэ до світку, каб пазбегнуць гэтых затрыманняў. Аднак затрыманняў не пазбеглі, ўсё ж такі кропкавыя затрыманні мы назіраем. Ці азначае гэта, што ўлады расслабіліся і вырашылі не так моцна закручваць гайкі, як гэта рабілі ў папярэднія дні? Я думаю, что власти не расслабились, и в таком состоянии они еще долго будут пребывать, потому что граждане Беларуси, протестующие против того, что произошло 9 августа и в постизбирательный период, твердо заявили: не забудем, не простим. И поэтому их активное участие в протестных акциях продолжается, оно набирает силу, оно видоизменяется с учетом складывающихся обстановки то в одном, то в другом городе. Люди научились очень грамотно высказывать свою позицию различными форматами участия в массовых акциях, различными мероприятиями, которые дают понять все-таки и местным организациям, жителям тех же микрорайонов, но и властям в том числе, что ситуация крайне далека от того, что она уже умиротворена, успокоена и можно почивать властям на лаврах. Гары Петрович, ёсць таксама сведчанне Лукашэнкі наконт справы Аўтуховіча, пра якую ён ужо эмацыйна выказаўся, аднак і сказаў пра тое, што вельмі шмат зброі, адзінак зброі з Украіны пастаўлялі нам, вось, каб рабіць тэракты, і, маўляў, ледзь ужо там непадрыўныя былі планы у гэтай справе і ў самого Мікалая Аўтуховіча. Як бы вы пракаментавалі гэтыя сведчанні, гэтыя факты, якія выкладае кіраўнік Беларусі? Ну, поправлю, он не кіраўнік Беларуси, он тешит себя иллюзией, что страна еще в его руках, но в этом смысле мы должны иметь в виду, что имеем дело с психически больным, неуравновешенным человеком, который все время, кстати, и долгое уже время пытается в период обострения и политической ситуации в стране, и, видимо, в связи с обострением его психического состояния, говорить о таких вещах, как о захватах власти, о террористических актах, о готовящихся покушениях на захват правительственных учреждений и чуть ли не на него самого. Мы помним про Белый легион, сказочки, про захват определенных зданий, приготовление вооружений. Мы помним многое, что заканчивалось после возбуждения уголовных дел и арестов пшиком. Эти дела даже не дошли до судов. Но с целью нагнетания обстановки, с целью оправдания как раз непроизвольных задержаний, арестов, заключений под стражу, вот это мы все наблюдали, и сейчас это происходит.
Спадар Паганяла, я хотел бы нагадать нашим гледачам справа Миколая Аўтуховіча, гэта ваўкавыскі прадпрымальнік, які стварыў там службу таксі, стварыў шмат працоўных месцаў, але ў яго гэты бізнес аджалі, а потым з яго стваралі такога тэрарыста, баевіка, абвінавачвалі у падрыхтоўцы падрываў, падпалаў і гэтак далей, і гэта не ў гэтым годзе, это раней. І была крымінальная справа, вот менавіта пра затрыманага тэрарыста-баевіка Мікалая Аўтуховіча былі страшныя рэпартажы па беларускім дзяржаўным тэлебачанні, але крымінальная справа скончылася тым, што Мікалаю Аўтуховічу тады далі 5 гадоў пазбаўлення волі за 5 паляўнічых патронаў. І вось зараз зноўку дзяржаўнае тэлебачанне і сам Александр Лукашенко кажа, што вось зноўку тэрарыста Аўтуховіч у нас, які мае тонны зброі з Украіны. Я просто хотел бы нагадаць, што стаіць за гэтымі абвінавачаннямі. Ну і выглядае на тое, што справа можа і ў гэты раз скончыцца чымсьці падобным. Як вы думаете? Ну, вы правильно вспомнили то прежнее дело Автуховича. И, как говорится, оно закончилось практически пшиком по тем обвинениям, которые должны были бы подтвердить террористическую направленность его действий, но он по этим действиям как раз был оправдан судом. Сейчас я не исключаю, что эта же мантра повторяется телевидением, она исходит и от Лукашенко, из других источников массовой информации, принадлежащих государству, и все они будут твердить именно о такого рода приготовлениях, действиях, угрожающих безопасности государства, возможной безопасности людей, потому что под терактами мы понимаем и взрывы зданий, физическое уничтожение отдельных государственных служащих, да и просто теракты против людей для нагнетания страха. Поэтому, безусловно, что все это происходит и утверждается с единственной целью нагнать еще больше страха на граждан, которые выходят на мирные акции, оправдать те фактические бесчинства, которые происходят в Белоруссии, те судилища, которые мы сегодня наблюдаем в так называемых дворцах правосудия, при которых выносятся заведомо неправосудные приговоры в отношении политически мотивированных дел. И не исключаю, что очередное такое дело готовится и по обвинению Николая Автуховича и его группы. И понятно, что нам надо иметь в виду, что власти будут ужесточать репрессии. Более того, они готовы сегодня запустить на основании достигнутого соглашения между МВД Республики Беларусь и Росгвардией войска иностранного государства на территорию нашей страны исключительно для выполнения вот этих полицейских функций. Поэтому необходимо быть бдительными, но не поддаваться панике и делать свое патриотическое дело. Ну вось калі размова пра Росгвардію, хоць і ідзе нейкае афармленне дамоваў між Александром Лукашенком і Владимиром Путиным пра гэтую дапамогу, але як гэта можа выглядаць, на вашу думку, тэхнічна? Няўжо вось проста прыедуць да нас грузавікі з гэтымі росгвардейцамі, все гэтыя расійскія ўжо бронеаўтамабілі пад расійскімі сцягамі, каб разганяць мірныя дэманстрацыі беларусаў? Я думаю, нам, белорусам, было достаточно, по крайней мере, хотя бы сегодня вспомнить о событиях 2014 года, когда российские военнослужащие проникли на территорию полуострова Крым, захватили объекты, инфраструктуру, воинские части, а потом провели так называемый референдум и оттяпали суверенную территорию Украины под российский флаг.
С другой стороны, мы помним конфликт в Луганской области, в Донецкой, когда скрытно или явно были введены войска Российской Федерации, принимали там участие в боевых, так скажем, сражениях на стороне в гражданском конфликте с украинцами. И ведь там применялись и тяжелые вооружения. Там был сбит, напомню, и гражданский самолет, который повлек многочисленные жертвы гражданского населения, но при этом пострадали, конечно же, в целом от боевых конфликтов на этой территории тысячи и тысячи граждан Украины. Нам неизвестно, сколько пострадало военнослужащих Российской Федерации, но их могилы и сегодня оплакивают матери России. Поэтому надо, еще раз говорю, быть бдительными. В сегодняшних условиях, когда в течение одной ночи такая страна, как Белоруссия, может быть оккупирована, когда все объекты и стратегического такого назначения и вся инфраструктура может быть взята под охрану так называемой Росгвардией, это у меня вызывает крайнюю такую тревогу. По этому поводу я как раз изучил вот это соглашение с точки зрения соответствия его Конституции, международных договоров и обязательств Республики Беларусь и Российской Федерации. И ответственно заявляю, что это соглашение несет реальную опасность оккупации Республики Беларусь. Гарри Петрович, таксама вось сёння прадстаўніца Міністэрства ўнутраных справаў Ольга Чамаданова заявіла, што неабходныя далейшыя захады па абароне годнасці, гонару і дзелавой рэпутацыі прадстаўнікоў дзяржаўнай улады, супрацоўнікаў унутраных органаў, а таксама спыніць уцечку інфармацыі пра іх. У мяне тады з гэтай нагоды два пытанні да вас. Яны спрабуюць альбо лічаць, што патрэбныя далейшыя захады спыніць уцечку інфармацыі пра іх. Это значыць, што ўсе гэтыя злівы, уся гэтая інфармацыя пра асабістыя дадзеныя сілавікоў, яны ўвесь час пастаянна з'яўляюцца, папаўняюцца, і гэта сведчанне таго, што улады альбо сілавыя ведомствы попросту не кантралююць гэтую сітуацыю. І другое, якія ж могуць прыняць захады па абароне гонару, годнасці, дзелавой рэпутацыі гэтых людзей, якія ўжо страцілі і гонар, і годнасць, і дзелавую рэпутацыю ў вачах беларусаў? Дело в том, что государство, тем более в сегодняшнем его виде и при той технической оснащенности, которую оно имеет, оно может сохранять секреты, но, тем не менее, есть и контр-игра других физических лиц или, возможно, юридических лиц, которые при наличии определенной техники могут взломать и использовать эту информацию. С другой стороны, я не исключаю и склоняюсь к этому в большей степени, что сами сотрудники осуществляют эти сливы или соперничающие службы той же безопасности президента, оперативные службы МВД, КГБ, спецподразделения и структуры, которые как раз и занимаются накоплением соответствующих баз данных, в том числе о сотрудниках, о тех мероприятиях, которые, возможно, будут проводиться, записывающие устройства, на которых зафиксированы какие-либо разговоры. Мы же понимаем прекрасно, что при действующих возможностях так называемого заговора среди военных, среди сотрудников иных силовых структур, контрразведка работает весьма и весьма тщательно, независимо от политической обстановки.
Поэтому эти службы накапливают соответствующие сведения, могут предоставлять их главе государства, а могут не предоставлять их, и могут в своих интересах сливать эти так сказать, вещи тем, кому они посчитают выгодным для себя, с учетом различного рода обстоятельств и различных интересов и их поисков, не исключая шкурных, материальных и прочих. То есть я говорю и о предательстве внутри так называемого, в кавычках, конечно, предательстве тех патриотов, которые, возможно, действительно эту информацию сливают. Но вот как бороться с этим, тут я скажу так, вообще история секретных служб показывает, что в принципе секреты хранятся плохо. И тем, кому это выгодно, эти секреты рассекречивают. Да, возможно возбуждение уголовных дел по факту рассекречивания каких-то материалов, составляющих государственную тайну. Но мы не знаем таких победных, так скажем, дел, по которым люди предстали перед судом в Белоруссии, были наказаны, были, так сказать, приведены приговоры в исполнение и так далее. Поэтому я думаю, что это и внутриведомственная борьба, это и политическая борьба, и это все вряд ли какими-то мерами можно устранить из нашей действительности. Что касается защиты чести и достоинства тех, кто, так скажем, пострадал от рассекречиваний всякого рода, так, пожалуйста, пусть эти лица находят тех, кто это сделал, если у них руки дотянутся, пусть привлекают их к соответствующим видам ответственности, в том числе подачей гражданско-правовых исков о защите чести и достоинства и так далее. С другой стороны, конечно же, в нынешних условиях государство делает все для того, чтобы защитить так называемых представителей силового блока, с тем, чтобы не случился разлад, развал их при незащищенности их личных и, так скажем, корпоративных интересов. Но и это трудно сделать, когда управляемость в государстве потеряна. И она потеряна прежде всего господином Лукашенко. Спадар Паганяева, вось у гэтай сітуацыі, пра якую вы кажаце, у гэтых умовах, калі ёсць пагроза ўсё ж такі паглынання Беларусі Расіяй, ідзе вайна спецслужбаў, ідзе канкурэнцыя ўнутраных службаў таксама ў Беларусі. Ці можа варта тады беларускаму народу перагарнуць гэтую старонку, забыць тое, што было? Можа, як вы лічыце, ці ёсць сэнс супакоіцца, вярнуцца да таго, што было, ці будзе толькі горш? Ни в коем случае на такой путь и предлагать такой путь не следует. Потому что то, что происходило в Белоруссии на протяжении всех 26 лет правления господина Лукашенко, убеждает нас, убеждает всех тех, кто сегодня озабочен положением в Беларуси, в том числе и такого признаваемого всеми статусного положения с правами человека, я думаю, не следует даже близко мыслить этими категориями. Мы, белорусы, защитим себя и от внешней агрессии, и от внутренних, так сказать, врагов. Потому что народ, который поднялся против тирании, и я в этом глубоко убежден, уже на колени не поставить. Загнать народ под плинтус с тем, чтобы
он и дальше терпел вот такое невежественное руководство со стороны правительства Беларуси, с тем, чтобы мы забыли о своем добром имени, о чести, о достоинстве, чтобы мы отдали своих детей, своих внуков по существу, как бы это высокопарно не звучало, на поругание этих идолов, к этому Беларусь уже не вернется. Если надо, я уверен, белорусы в случае каких-то поползновений со стороны Российской Федерации военным путем усмирить положение дел в Белоруссии, умиротворить путем нарушения нашего суверенитета, целостности страны, они приведут как раз к печальному концу самой России. Сегодня у белорусского народа есть огромная консолидированная поддержка стран Запада, который сможет обуздать любого агрессора, любого нарушителя, который спокусится здесь действовать, так сказать, безнаказанно. И я думаю, что по-старому у властей уже никак не сложится. И Россия в этой ситуации прекрасно понимает свою собственную ответственность и те риски, которым, собственно говоря, могут привести очевидные и зловредные вещи по отношению к белорусскому народу. Але відавочна тое, што не толькі Расія сочыць за падзеямі ў Беларусі, аднак і беларускія улады, лукашэнкаўцы азіраюцца на Расію і вось абмяркоўвалі ў прапагандысцкім клубе рэдактараў сітуацыю з пратэстамі. І там гэтак званы дэпутат Олег Гайдукевич, лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі, заявіў пра тое, што, як і ў Расіі, нам трэба прыняць закон аб замежных агентах. Тым часам ведаем, што на гэтым тыдні акуратна адбыўся разгром прэс-клубу Беларусі. Як бы вы, Гара Петрович, пракаментавалі, ці патрэбны нам тады вось такі закон аб замежных агентах, пра які кажа гаспадар Гайдукевич? Ну, надо понимать еще и вот что. Гайдукевич, остальные лица, которые сегодня заседают в овальном зале, это не представители народа. Это не представительная демократия. Эти люди могут действительно по указке бывшего главы государства и подготовленные его администрацией проекты законов пропустить через парламент, причем даже не задумываясь, к каким последствиям исполнение этих законов может привести. Конечно же, мы все против таких ужасных законов, нарушающих права и свободы наших граждан. Но, увы, мы уже длительное время являемся свидетелем того, что любой из законов, который затрагивает как раз именно права и свободы граждан, по сравнению с тем, что нам гарантировала Конституция, ухудшаются и ухудшаются. Россия, с одной стороны, берет пример в этом с Белоруссией. Беларусь берет примеры с Россией. И два по существу государства двигаются к антидемократическим, таким, я бы сказал, преступным режимам, которые направлены против человечества, против добрососедства и против вообще нормального существования и взаимоприемлемого такого существования между двумя странами и народами. Поэтому те звериные пещерные законы, которые могут быть приняты, ну что, конечно, могут быть приняты, но это не законы как таковые. Это те узаконенные как бы меры воздействия на тех, кто оказывает сегодня сопротивление режиму Лукашенко. В Беларуси идет реальная революция.
реальная война идей, реальная борьба за будущность Белоруссии. И я надеюсь, мы эту борьбу выиграем. Дзякуй вам за гэты пазітыў і за ваши каментары. Гарры Паганяйла, праваабаронца, быў з намі на відэасувязі спадарства. Ну вось такія ёсць прагнозы. Сапраўды людзі, нават тыя, хто займаецца абаронай рэпрэсаваных людзей, вераць у перамогу, а у нас спадарства ёсць яшчэ одно смс-паведамленне. Гэта рэакцыя на тое самае відэа, якое мы вам паказвалі, дзе кіроўца аўтазаку працірае в акно дзяржаўным червоно-зеленым стяжком. Добрый день, спасибо за работу, силы и терпения вам и нам. Силовик, вытирающий стекло флагом, это свидетельство того, что они делают все просто как работу. Никакого патриотизма там нет. Но это, кроме всего, говорит о их идеологической подготовки. Сапраўды, калі ідэолагі вучаць выкарыстоўваць дзяржаўныя сцяжкі вось вот як такое падручны такі сродак для таго, каб выціраць в акно, ну то тады мы не хвалюемся за дзяржаўную ідэалогію, якая падрыхтавала такіх добрых спецыялістаў. Ну, шановне господарство, гэтае відэа, як і іншае відэа, не з'явілася бы у нашым эфіры, калі б нам не дапамагалі грамадзяне Беларусі, якія дасылаюць гэтае відэа нам і ў іншыя сродкі масавай інфармацыі, таму што мы ведаем, у якіх умовах зараз даводзіцца працаваць Белсату. Нашыя калегі застаюцца за кратамі, ну і таму, конечно, не ў такім аб'ёме мы можам выконваць сваю працу, як хацелі бы. Але мы закликаем усіх, хто глядзіць нас, усіх, хто паважае Белсат і паважае нашу працу, дасылаць абавязкова лісты нашим журналістам, у тым ліку Кацярыне Андрэевай, якая знаходзіцца у жодзінскай турме, Дар'і Чульцовай, якая знаходзіцца таксама у жодзінскім турме, і Кацярыне Барысевіч, журналісткі Тутбай, якая таксама по сфальсікаванай справе зараз знаходзіцца пад следствам, пад арыштам у СІЗО на вуліцы Валадарскага. Шановне господарство, мы працягваем распавядаць пра тое, што адбываецца ў 141 дзень пратэстаў, пасля выбарчых пратэстаў. Сёння мы ведаем, што жыхары сталіцы выйшлі на вуліцы, выйшлі проста ў свае двары для таго, каб выказаць пратэст супраць дзеянняў Александра Лукашэнкі, дзеянняў міліцыі. Людзі патрабуюць новых, справядлівых, празрыстых выбараў. Людзі патрабуюць свабоды палітвязням і, перадусім, спынення гэтага міліцэйскага і судзейскага гвалту супраць мірных дэманстрантаў. Тым часам, господарство, спешу нагадаць, што сёння, нягледзячы на такія лакальныя акцыі, даваравыя акцыі пратэсту, не абышлося без затрыманняў. Прынамсі, ініцыятыва спісы затрыманых паведамляе пра 3 чалавек, якіх сёння, на жаль, затрымалі сілавікі. Яны знаходзяцца ў кастрычніцкім РУС Менску. Гэта Пелевін Дмітрый, Сцяпанаў Павел Геннадьевич і Зеніна Тамара. Таксама спадарства сёння выходзілі людзі з цікавымі плакатамі, з заклікамі да ўладу. Напрыклад, у Гомлі пікет, дзе патрабавалі вярнуць і выбары пасля вяртання ў краіну мітрапаліта Тадэуша Кандрусевіча. Вось такі плакат быў: «Вернул Кандрусевіча, верні і выбары». Дарэчы, паразважаць пра тое, наколькі гэта рашэнне было палітычным, аднак альбо сапраўды на рашэнне Александра Лукашэнкі паўплываў ліст ад папы Францішака напярэдадні калядаў, сказаць зараз не бярэмся, аднак вельмі цешымся, што у каляды адбыўся сапраўдны цуд і мітрапаліт Магілёўска-Менскі Тадэуш Кандрусевіч вярнуўся нарэшце на сваю радзіму. У нас таксама ёсць СМС-паведамленні з Украіны. Трымайцеся, Украіна з вамі.
Таксама спадарства, дзякуй вам за тое, што глядзіце. Наш эфір яшчэ працягнуць нашы калегі Сергей Пацасонны і Юлія Лабанова. На гэтай хвіліне я, Віталь Бабін і Ярослав Сцешык развітваемся з вами і прапануем вам наступны матэрыял. Так, матэрыял з Вільні, дзе учора быў разбураны мемарыял пацярпелым ад дзеянняў рэжыму Лукашэнкі ў Беларусі. А сёння віленскія актывісты аднаўлялі яго. Давайте паглядзім. Другі дзень беларусы аднаўляюць мемарыял памяці ахвярам рэжыму, які быў знішчаны на каляды прарасійска настроеным літоўцам, які з'яўляецца уладальнікам парталу LDN.LT, які ўжо неаднаразова меў праблемы з літоўскімі ўладамі, а таксама з камісіяй па журналісцкай этыцы за свае неадэкватныя і хлуслівыя выказванні наконт літоўскіх палітыкаў. Некалькі чалавек ужо падало скаргі ў прокуратуру літоўскую на гэтыя незаконныя дзеянні. Вот зараз, як мы бачым, людзі прыходзяць, прыносяць зніжкі, ускладаюць кветкі, далучаюцца таксама іншыя арганізацыі, прадстаўнікі арганізацыі «Разам», «Дапамога», прадстаўнікі народнай амбасады Беларусі ў Літве. Людзі, якія думаюць, што такім чынам змогуць неяк спыніць імкненне беларусаў да вольнасці, да свабоды, вельмі памыляюцца, бо ад гэтага іх імкненне да дэмакратыі толькі ўзрастае. Вось, і як мы бачым, зараз зніжак і кветак у 2 разы больш, чым было тыдзень таму да гэтага вандальнага ўчынку. Вось давайте запытаемся людзей, чаму для іх важна, што яны думаюць пра гэты ўчынак, чаму для іх важна аднавіць гэты мемарыял. Добрый день, чаму для вас гэта важно? Здравствуйте. Ну, для меня важно, потому что на самом деле эти люди погибли за нашу свободу, за свободу нашей страны. Но более всего, что меня в этом поражает, это бездействие литовской полиции. Мне очень интересно, как бы отнеслись литовцы, если бы к мемориалу Грибутавичуса, Асанявичуса, Друскиса, Янкаускаса и других 11 человек, погибших в 1991 году при январских событиях, пришли и издевались бы над их мемориалом. Это просто, я не знаю, литовцы вроде говорят, нас поддерживают, а когда происходит вот такое вот средь бела дня, и вот здесь вот пост полиции ничего не происходит, мы пришли восстановить, показать о том, что мы все еще здесь, наша революция еще идет, и эти люди погибли за правое дело. А это посольство ничего не признает. Спасибо. Дякую. Так само будем чекать отказу неяк ад того, так само поданной скарги у прокуратуры будем чекать от гэтага, может, некий вынік будет. И что робится? Ну, посмотрим. Видеодоказательства человека, который это делал, есть в интернете. Не хочу называть его имя. Вот. И вполне я уверен, что это проплаченное действие, чтобы вот дать новостной повод, чтобы разозлить нас и так далее. Но как бы здесь злиться, я думаю, не нужно. Просто пришли, восстановили, но здесь будет дальше. Люди, которые пытаются такими действиями как-то нас провоцировать, на самом деле ничего не добьются. Дякую. Чему для вас важно удзельничать сегодняшний, подтримливать? Здравствуйте. Ну, я поддержать пришел всех тех, кто погиб. Почему? Потому что погибнуть могли каждый из нас, кто был в Беларуси. Поэтому это наши герои, и я надеюсь, что в Новой Беларуси именно их фамилиями будут названы наши улицы. Дякую за міркування. Ось так зараз порозмовляємо з спікером Белли Фокс гэтай амбасады. Добрый день. Чаму важна аднавіць гэты мемарыял? Што гэта было такое? Тут па 3 прычынах. Першае гэта тое, што сёння 21-я нядзеля запар, калі беларусы выходзяць на пратэсты. Жыве Беларусь, і мы выказваем сваю салідарнасць з беларусамі, якія застались у Беларусі. Па-другое, мы тут, бо шмат якія беларусы не могуць сёння выйсці на акцыю, таму што яны за кратамі альбо згубілі сваё жыццё. У тым ліку мы выказваем салідарнасць з прэс-клубам Беларусі, усё кіраўніцтва якога было затрымана ў сваіх намаганнях распаўсюду свабоды, СМІ і слова ў нашай краіне. Па-трэцяе, мы тут, бо мы абураныя, таму што Лаўрынас Рагельскіс, літувейскі прарасійскі актывіст, разбурыў наш мурал памяці ля варотаў беларускай амбасады ў Вільні, і мы прыйшлі сёння, каб яго аднавіць. Жыве Беларусь! Так само, як мы бачым, вывешваюць анёльчыкаў. Давайте запытаемся, што гэта значыць, што яны значаць. Ну, па-першае, гэта нейкая іншая крышачку сітуацыя. Анёл гэта значыцца
ты ланцугі беларусаў, якія ёсць у Літве, якія нясуць у сябе адкрытасць, чыстасць, нейкія новыя спадзяванні, што беларусы чакаюць неверагоднага цуда. І вось гэтыя анёлы нагадваюць тым людзям, якія знаходзяцца ў памяшканні амбасады Рэспублікі Беларусь, дзе кіруюць нелегітымны рэжым Лукашэнкі, што нашыя жанчыны, нашыя дзяўчаты, нашыя жыхары Рэспублікі Беларусь настолькі аб'яднаныя, што сёння як анёлы. А сімвал анёлаў – гэта чысціня, дабрабыт, каханне, і мы абавязкова вернемся на сваю радзіму. Дякую. Зараз мы знаходзімся каля амбасады Беларусі ў Вільні. Гэта другі дзень, калі аднаўляюць мемарыял ахвярам рэжыму, які быў знішчаны на каляды. Вось зараз людзі складаюць увесь час кветкі, знічкі. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Вітаю гаспадарства ў жывым эфіры Белсату. Дзякую, што застаецеся з намі. Сергей Падсасонны цягам наступнай гадзіны, а таксама на бліжэйшыя хвіліны мой і гаспадарства госць Уладзімір Кобец. Вітаю. Дзень добры. Гэта выканаўчы дырэктар міжнароднай ініцыятывы экспертаў iSense. І галоўнае пытанне цяпер, якое ўзнікае на працягу бадай не толькі апошніх дзён, але ўжо і нават некалькіх тыдняў. І гаворка ідзе пра Расію. Наколькі тут Масква мабілізуецца ў беларускім пытанні, што будзе далей. Таксама выцякае інфармацыя з інсайдера пра альтэрнатыву Лукашэнку ў Маскве, якая нібыта рыхтуецца. Якім чынам яна рыхтуецца? Бо гаворка ідзе пра нейкую прарасійскую сілу ў парламенце, пра прарасійскую партыю, але калі няма згоды афіцыйнага Менска на гэта, то ніякая партыя не можа функцыянаваць у Беларусі. І сапраўды гэта самае важнае, што вынікае з гэтай уцечкі ў інсайдеры. Адразу хочу сказаць, што гэта толькі частка, фрагмент усяго матэрыялу, который быў выкладзены інсайдерам. І для нас, як для iSense, нічога новага в этом нет. Москва давно мобілізавана на беларускім накірунку. І, як мы маглі заўважыць, на працягу крызісу вельмі доўгі час і Сергей Лавров, і Пуцін асабіста вельмі падтрымлівалі менавіта план канстытуцыйнай рэформы. Гэты канстытуцыйны план прадугледжвае з пункту гледжання Масквы менавіта стварэнне перадумоваў для фармавання шматпартыйнай сістэмы. І ім гэта дае магчымасць фінансавай падтрымкі прарасійскіх партый для того, каб мець большасць у парламенце і забяспечыць свае інтарэсы. Пытанне ў тым, што бачыць ли Лукашенко такі самы план. І мы чулі, што ён ужо агучыў такі варыянт, як наданне так званаму народнаму сходу нейкіх канстытуцыйных паўнамоцтваў менавіта для таго, каб мець кантроль над сітуацыяй. Мы ўжо пісалі ў нашых папярэдніх дакладах тую сетку фактычна агентурную, тую сетку расійскіх інфлюенсараў, которая выбудавана ў Беларусі, которая на сёння прадаецца ў гэтым дакуменце фактычна як тая, которая можа стаць падмуркам гэтага плана. Не так цяжка там пункт 1.6 паглядзець, што сярод таких организаций, которые яны прапануюць, это группа, которая мае досвед працы ў 36 краінах. Для спецыялістаў вельмі проста, не так шмат сапраўды ў Расіі экспертаў, которые працавалі ў 36 краінах, таму можна нават вылічыць, хто это ёсць на самой справе. Вельмі важна зразумець, што гэты знешні сцэнар для Беларусі, ён ёсць вельмі небяспечным. Ён план накіраваны на падрыў нашай незалежнасці і на абеспячэнне расійскага сцэнару па інкарпорацыі Беларусі. Так, яны на сёння вельмі прагматычна гатовыя адмовіцца ад трыадзіннага народу, ад розных такіх ужо зусім панславіцкіх рэчаў, вельмі прагматычна, таму што галоўная мэта — это эканоміка, і праз стварэнне быццам бы знешне нетаксічных партыяў, которые войдуць у Беларусь, яны плануюць взяць пад кантроль краіну. Вельмі важна, што в гэтай запісцы напісана, што такія напісаны рэчы, як стварэнне медахолдынгу, як стварэнне інфраструктуры па краіне, которая немагчыма без згоды ўлады. Гэта значыць, што прадугледжваецца альбо
перакананне Лукашэнкі, который сёння ўтрымлівае ўладу Беларусі, тым, каб ён пайшоў на гэтым шляхам як адзінае выйсце для яго, альбо ўжо здзяйснення этого плана без Лукашэнкі. Спадар Владимир, наколькі Александр Лукашенко, так сказать, павінен быць, наколькі яны павінныя ў Маскве яго пераконваць, наколькі Лукашенко вядзе сваю ўласную гульню па захаванні гэтай незалежнасці, бо ўсе крокі, якія мы бачым з боку Лукашэнкі, гэта хутчэй прадаванне гэтай незалежнасці. Ну і больш за тое, у Маскве і асабіста Пуцін, яны не пераварваюць Лукашэнку. Так? Лукашенко весь час падманвае, весь час іх кідае. Для іх Лукашенко в этом плане зусім зразумелая фігура. Але для іх больш важнымі ёсць іх геапалітычныя, геастратэгічныя моманты. Ці яны павінны яго пераконваць. Я уже сказал, что другим сцэнаром можа быць реализация этого плана без Лукашэнкі. Все прадбачаць нарастанне конфликту в Беларуси. Конфликт, нават в этой записце написано, что ён не знік, ён загнаны углубь і пашыраецца, гэта правда. План без Лукашэнкі, але ўсё ж таки Лукашенко існуе, 26 гадоў Кремль падтрымлівае Лукашэнку, у тым ліку і перадусім фінансава, і таксама у вайсковым сэнсе абяцае нейкія гаранты і гэтак далей. План без Лукашэнкі, ну тут узнікае побытавае пытанне, напэўна, ад кожнага з нашых гледачоў, куды падзенецца Лукашенко. Яны і зараз яго падтрымліваюць. Ён адзіная фігура, которая дазваляе ім здзейсніць гэты план ці мець надзею на здзейсненне гэтага плана. Куды падзенецца Лукашенко, в прынцыпе, мало кого хвалюе нават там. Ён можа з'ехаць, он можа быць, атрымаць некае месца для жыхарства на пенсію. Гэта не так важна. Важна, што будзе пасля Лукашэнкі, і у звязку з тым вельмі важна, што будзем рабіць, што будуць рабіць беларусы. Але пачакайце, важна, канешне, рабіць тое, што будзе пасля, але пакуль ён тут, то мы не можам казаць пра тое, што Лукашэнкі няма, і гэта не важна, бо ён трымае гвалтоўна ўладу абсалютна нелегальна, сілай, і пакуль ён яе трымае, то мы не можам гаварыць пра нейкія змены, пра нейкія рэформы, пра тое, што беларусы павінны пачувацца вольна. Далей людзей хапаюць і сёння на вуліцы. Для Москвы вельмі важна, чтобы Лукашенко не дайшоў ад улады пад ціскам вуліцы. Гэта для них самае важнае. Все іншыя спосабы яго ператварэння яго у некую намінальную фігуру. Але сам Лукашенко кажа пры гэтым, што я нікуды не збіраюся ехаць, падкрэслівае гэта ўвесь час. Натуральна, таму ён і агучвае такія сцэнары, як наданне ўсебеларускаму сходу, так званаму канстытуцыйных паўнамоцтвах, дзе ён будзе як старшыня палітбюро кіраваць гэтым органам, который незменны і который, магчыма, в яго планах ёсць, выбірае прэзідэнта і который вызначае знешнепалітычную унутраную палітыку краіны. І ён сябе не спісвае з гэтых рахункаў. Але гэта сцэнар гульні Лукашэнкі, па сутнасці, бо Лукашенко зноў спрабуе чарговы раз абгуляць усіх, і на захадзе, і на ўсходзе. У Маскве таксама разумеюць. Мы таксама, хочу падкрэсліць, бачым, калі была думка, і ён нават яго набліжана агучвалі магчымасць ператварэння той самай Беларусі ў партыю, і зрабіў фальштарт Гайдукевіч, так, 17 жніўня з'явіліся на гарызонце розныя такія аргкамітэты партыям вместе, партыя Саюз, і раптам все знікла. Раптам все знікла ўжо ў кастрычніку той самы Гайдукевіч агучваў тыя самыя лозунгі, толькі ўжо не згадваў ніякую новую партыю. Это значит, што тыя аргкамітэты, которые падкантрольныя ўладам беларускім, ім было дадзена загад спыніць партыйнае будаўніцтва. Лукашенко спалохаўся гэтага, натуральна. Які варыянт можа быць адзіным добрым? Гэта варыянт беларускі. Глядзіце, што сёння адбываецца. Мало Москве толькі прымусіць Лукашэнку пагадзіцца на гэты план. Ім трэба таксама выключыць Святлану Ціхановскую як абранага прэзідэнта, абранага лідара з гэтай формулы. Чаму Святлана Ціхановская не пасуе для Крамля? Бо вельмі часта мы у сацыяльных сетках, у розных рэсурсах можам назіраць такую сітуацыю, што вось Святлана Ціхановская гэта і ёсць прарасійскі кандыдат, толькі выкінутая на захад. Справа ў тым, што Святлана Ціхановская валодае народным мандатам, которым не валодае ніводны інны палітык на Беларусі. Падкантрольная фігура не можа быць такой мост, як Святлана Ціхановская. За яе нават згодна з даследаваннямі Chatham House прагаласавала 52% мінімум.
мы лічым, што до 70, таму гэта вельмі моцны мандат, і вакол яе згуртаваліся сілы беларускія, падкрэслю, не антырасійскія ці антызаходнія, гэта прабеларускія сілы, гэта тая прадстаўнікі той новай генерацыі, которая склалася ў Беларусі, которая сябе праявілі ў часе пачатку пандэміі. Ну, па сутнасці, беларускі народ стаіць за Ціхановскім. Абсолютно. З этой нават запіскі вынікае, што яны інвестуюць у атамізацыю беларускага грамадства, у тое, што ў кожнай структуры павінны быць свае людзі, падкантрольнасць. Гэта тая самая мадэль, которая працуе ў Расіі. А калі Ціхановская не пасуе Крамлю, то тады што з ёй рабіць? Яна магла бы стаць для іх як бы прыдатнай для перамоў толькі калі будзе аслаблена, калі ад яе удасца адхіліць прабеларускія менавіта сілы і замяніць іх людзьмі лаяльнымі. У гэты момант можа быць... Які гэта сцэнар Масквы тады, як вы прадугледжваеце, ці, можа, валодаеце нейкай інфармацыяй? Тады гэта сцэнар без Лукашэнкі, гэта сцэнар транзіту. У Светланы ёсць мандат, про который все добра ведаюць, і ў Маскве таксама. Это мандат на транзіт. З майго пункту гледжання, гэты мандат дае сёння ўсе магчымасці нам пазбегнуць гэтага сцэнару расейскага. Пры той падтрымцы, которую сёння мае Светлана і ў беларускім народзе, і пры тым мандаце, который она атрымала, і пры тым, падкрэслю, вельмі важным, маршал-плана для Беларусі, который агучаны, можна стварыць перадумовы транзіту такія, у которых расійскі сцэнар не спрацуе. Бо грошы, которые збіраюцца уліць у этой квазі-партыі, яны зруйнуюць наш палітычны ландшафт. Маршал-план можа гэта спыніць, таму што час, который будзе адведзены на транзіт, это значит на правядзенне выбараў, ён будзе скарыстаны вольнымі медыямі для таго, каб людзі пачалі разумець, што адбывалася, адкроецца шмат фактаў з нашай навейшай гісторыі, сучаснай гісторыі, і паўстануць прабеларускія партыі. Моя асабістая думка, што першыя выбары у Беларусі павінны быць парламенцкімі і мажарытарнымі, не партыйнымі, каб немагчыма было уліць у некую партыйную сістэму грошы і скарыстацца маркетынгавымі захадамі, каб зноў падмануць народ, так, як было ў 94 годзе. Гэтыя людзі павінны стварыць падмурак новай беларускай дзяржавы, прыняць канстытуцыю. Вось толькі тут магчымая канстытуцыйная рэформа, толькі новым абраным парламентам. І ў гэтай канстытуцыі новай уже будзе прапісаны прэзідэнт з тымі паўнамоцтвамі, которые ему дасць беларускі парламент. Але ці магчыма не падмануць народ, не разлічыўшы тых злачынцаў, якія цяпер утрымліваюць уладу? Гэта і частка этого процесса. Так, ёсць вынік дакладу з маскоўскага механізму, так, который прадугледжвае стварэнне міжнароднай следчай групы. Ёсць вельмі шмат заяваў, і мы спадзяемся, што будзе створаны і трыбунал міжнародны, і будзе задзейнічана універсальная юрысдыкцыя. Так, ужо ў Літве ёсць першая справа, і па маёй інфармацыі вельмі хутка такія справы з'явяцца і ў іншых краінах. З гэтым працуюць. У Беларусі менавіта час ачышчэння, так, который повинен ісці параллельна з транзітным перыядам, ён вельмі важны, вельмі істотны. Толькі новыя сілы. Фактычна гэта ёсць стварэнне беларускай дзяржавы фактычна з нуля, бо за 26 гадоў Лукашенко альбо зруйнаваў, альбо не дазволіў стварыцца тым вельмі важным падмуркавым дзяржаўным інстытуцыям у Беларусі. І гэта ўсё павінна аднавіцца, і беларускі народ, который ўжо паказаў сябе ў жніўні і да гэтага часу на вуліцах як вельмі мірны, вельмі еўрапейскі народ, я ўпэўнены, што гэты транзіт пройдзе вельмі дастойна, і новая беларуская ўлада, новы беларускі парламент і прэзідэнт будуць выбраны беларускімі народамі, а не прадстаўляць тыя партыі палітычныя, которые праз маніпуляцыі і стварэнне такіх падкантрольных структураў прыйдуць, і беларускі народ пазбавіцца усяго свайго эканамічнага базіса, так, і ўсё гэта стане раптам належыць расійскім алігаркам. Гэта не наш шлях, і гэтага проста нельга дапусціць. А ці не атрымліваецца, што гэтыя перамены прагназаваныя, пра якія вы гаворыце, таксама ідзе крышачку па сцэнару Масквы, які апярэджвае ўсіх на некалькі крокаў. І зноў Масква задае гэты тон, і зноў мы чакаем ад Масквы ніякіх дзеянняў, чакаем, пакуль Владзімір Пуцін скажа: ну добра, давайте прыбіраць Лукашанку. Я думаю, што ў Расіі на сёння вельмі шмат іншых праблемаў насамрэч. Так, это і Нагорны Карабах, это і
ситуация экономичная, и санкции, и Украина, и унутранные проблемы, Хабаровск и так далее. Я не думаю, что на сегодня там достатково часу и ресурсов, каб займацца толькі Беларусі, при тым, што Беларусь на часу пратэста показала себе як адзіная краіна без розных анклаваў, так, падобных на Крым ці Донбас. У нас няма гэтага зазору. Але калі мы спынімся сёння і дазволім ім знішчыць нашу інфраструктуру, которую стварыў сам беларускі народ і вакол Светланы Ціхановскай, і ўнутры краіны, то, конечно, тады яны войдуць і будуць тут уже кіраваць. Чытаючы гэту паперу, вельмі дакладна бачна, што яны будуць рабіць, а будзе выкарыстана менавіта тая інфраструктура, про которую мы написали, она добра вядома, з прозвішчамі, з канкрэтнымі назвамі, і нічога сакрэтнага ў гэтым няма. Наколькі беларусы толькі мабілізуюцца і будуць здольныя абараніць сваю незалежнасць? Гэта вельмі важны момант. Як паказваюць вось гэтыя 4 месяцы пратэстаў, вельмі здольныя беларусы бараніць і беларускасць, і незалежнасць. Спадар Владзімир, будзем ставіць кропку ў нашай размове. Напрыканцы хацелася б узгадаць постаць вельмі важную, якой сёння раніцай не стала. Гэта Леонид Заіка, вядомы эканаміст. Мяркую, што вам таксама ёсць што ўзгадаць і сказаць. Так, на жаль, сённяшняя раніца принесла чарговую такую вельмі сумную навіну. Ішоў чалавек, который павінен быў бы стаяць і мог бы стаяць, і здольны быў бы стаяць у часе гэтага транзіту, у стварэнні асновы беларускай банкаўскай сістэмы і пераўтварэння. Чалавек вельмі знакаміты, вельмі разумны, вельмі шмат зрабіў ужо для Беларусі. Адзінае, конечно, это могу сказаць, што тое, што яго напрацоўкі і яго стратэгіі, так арганізацыя, это ўсё ёсць залатым запасам Беларусі. Оно, безумоўна, будзе выкарыстана новым урадам рэфарматараў, але, на жаль, ковід забірае ад нас лепшых. І вельмі хацелася, каб людзі з новай генерацыі таксама карысталіся досведам і ведамі такіх людзей, як Леонид Заіка, і разумелі бы сваю адказнасць за будучыню краіны. Дзякую вам за гэтую размову. Владзімир Ковец, міжнародная ініцыятыва экспертаў, выканаўчы дырэктар гэтай ініцыятывы iSense, быў са мной у нашай дзённай студыі, у нашым эфіры спадарства. Сапраўды, сёння мы ўзгадваем спадара Леониду Заіка, які неаднойчы быў таксама і маім госцем у эфірах Белсату. Заўсёды непрадказальны, заўсёды адказваў інакш, чымся можна было прыгатавацца да эфіраў, але гэтым быў індывідуальны, непаўторны і цікавы. І такім ён застанецца, з пачуццём гумару, самаіроніі і абсалютна добрыя, геніяльныя адмыслоўцы. Весь мир развивается со скоростью 3%, ну, черепашья скорость, ну, что возьмешь. А здесь, в Беларуси, застой. Такой полноценный, красивый, пышный застой. Как-то одна молодая женщина стала главой Нацбанка и первый раз говорила, что доллар там падает, растет. Это неверно. Надо говорить о рубле, белорусский рубль. Если хотите доллары, обращайтесь в город Вашингтон, там определяют. Он вообще нормально держит, он стабилен. А вот то, что касается белорусского рубля, то он падает прямо как с крыши на голову. Весной, да, весной обычно просыпаются птички, люди, обостряются те или иные симптомы. Вот. И вообще надо что-то делать весной, понимаете? Гардеробчик поменять, платье длинное на короткое, а с гербами вообще хорошо получать, понимаете? Гербы у нас какие-то все время неприкасаемые. В стране не должно быть неприкасаемых, а герб, колосья. Вот я когда работал и жил в ГДР, они мне все время смеялись, мои немецкие профессора. Говорили, а ты знаешь, почему у вас колосья на гербу, вот, серп и молот, а у нас циркуль и молоток? Вы знаете, почему, нет? Потому что немцы говорили, потому что мы техническая нация. А вы серп и молот. Ну, я бы вернул бы серп и молот, потому что по состоянию души белорусская элита, она такая вот серпомолотальная. А менять, конечно, менять
ну, это не самое время. Это то же самое, что говорить, как сделать так, чтобы люди культурно воровали. Или пускай вот как пьют по праздникам, давайте воровать только по праздникам. Давайте воровать только по воскресеньям. Вот, поэтому это понятие культурно, не культурно, пить хорошие напитки, оно иррационально. Люди вообще алкоголь в природе как таковой, и спирт, и прочее не встречается. Это искусственный продукт, сделанный людьми. Почему весь народ, значит, с детского сада до пенсионных домов интересуется, что там с нефтью происходит? Вот это дурака валяют, в общем-то, и сейчас все обсуждают. Ребят, покупайте, давайте скидываться, сами будем покупать нефть. Я знаю, где купить. Вот. И будем сами перерабатывать. Что нам остается делать, если правительство не способно это делать? А русских особенно не предупреждали, я так понял, что решили сами. По принципу «все вокруг колхозное, все вокруг мое». Товарищи, у нас помидоры не растут. Они, наверное, красные, большевистские, поэтому у нас их не собирают, даже если растут. А в Турции мы закупаем 130 миллионов долларов помидоры, потом туда едут отдыхать, вообще все деньги тю-тю туда уходят. И мы удивляемся, почему мы так живем. В Беларуси не прошла приватизация, не распилили собственность. Как только распилят, как только министры станут хозяевами наших нефтеперерабатывающих заводов, колейных, тракторных, вот тогда они будут говорить о том, что нужны рыночные реформы. Пока этого нету, и никто не хочет говорить, а уж делать ни при чем. Все, что можно было, делалось. И пили шампанское, и кофе выпили где-то, наверное, цистерн 20. Вот, и потратили миллионы долларов на то, что чиновники ездили в Цюрих, в Женеву переговариваться. Я думаю, что все, что можно было, документы, обоснования, адаптация, все это делалось, но это все бессмысленно абсолютно. Представьте себе, Трамп должен подписать документ, в котором говорится, что Беларусь является страной с рыночной экономикой. Ребята, не будьте вы такими, так сказать, отсталыми. Пункт первый. Второй пункт. Надо стимулировать электрокары в больших городах, прежде всего. Скажем, правительство все пересадить на электросамокаты, электровелосипеды, электроавтомобили только министрам, и то с инвалидностью. Ну все, было. Да? Ну, что они за все, до того, не познают. Леонид Заик, главный юморист страны. І ось таким Леонід Заіка застаецца з намі у нашых успамінах і заўсёды з усмешкай далучылася Юлія Лабанова да нас спадарства. Вітаю спадарства. Мы працягваем сачыць за хадою сённяшняй нядзельнай акцыі пратэсту, якая называецца «Марш гелевых балонікаў». Такая не толькі крэатыўная, але прыгожая акцыя, калі ў неба ўзлятаюць белыя і чырвоныя балонікі. І важныя моманты, якія здараліся таксама цягам гэтага святочнага тыдня, калі ўсё ж такі гэта свята было азмрочанае пэўнымі падзеямі, бо не ўсе маглі быць разам са сваімі блізкімі, але тым не менш здараліся і сапраўдныя цуды. Мітрапаліт Тадэўш Кандрусевіч змог вярнуцца у Беларусь. Пасля амаль 4 месяцаў адсутнасці, вымушанай адсутнасці, он все ж таки вярнуўся у Беларусі. У архікафедральным касцёле Найсвяцейшага імя Марыі ён узначаліў калядныя службы, і вернікі сустрэлі яго апладысментамі. Віншую вас з гэтым радасным, з баўчым святам Божага нараджэння і жадаю, каб мы разам усе ішлі наперад, падняўшы высока знамя Jesúsa Христа. Яго сцяг Jesúsa Христа, Христа, який з'являється одним нашим збавцем. У нас нема ОМОНу, у нас нема танків, у нас нема самоліту, у нас нема ракету, але у нас є Євангелія. Гэта наша зброя. Гэту зброю нам дав Jesús Христос.
якого нараджэння сёння ўспамінаем. І з гэтай зброі пойдзем наперад, пойдзем у новы час, каб будаваць і наша асабістае жыццё, жыццё нашых сем'яў, жыццё нашых парафій і жыццё нашага грамадства. Я попросил кіроўцу стаць, я стаў на калені, падзякаваў Богу за вяртанне, пацаловаў зямлю. Гэта моя зямля. Я вырас адсюль, я хочу тут быць, я хочу тут служыць. І ніколі не выступаў супраць Беларусі, заўсёды бараніў інтарэсы Беларусі і буду гэта чыніць далей. А ўжо цяпер у нашым эфіры Пётр Рудкоўскі, дырэктар Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў і тэолог, і разам з ім мы абмяркуем сітуацыю з вяртаннем Тадэўша Кандрусевіча ў нашу краіну, ў Беларусь. Добрый день, спадару Пётра. Што азначае вяртанне мітрапаліта? Якое гэта галоўнае значэнне мае сёння? Спадару Пётр, ці вы нас чуеце? Відавочна, маем нейкую праблему. Будзем спрабаваць яшчэ звязацца з Пётрам Рудкоўскім з Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Так, абсалютна. Ну, а пакуль спадарства можна падсумаваць акцыі, якія ўжо фактычна на світанку пачаліся ў Беларусі. Людзі выходзілі невялікімі калонамі ў сваіх дварах і раёнах. Сілавікі таксама прагульваліся па дварах і вылічвалі кватэры, дзе з вокнаў можна было пабачыць нацыянальныя колеры. Па традыцыі таксама ў цэнтр сталіцы сагналі спецтэхніку. А вось раёны, якія ж пасаравалі, гэта толькі ў сталіцы: метро Грушаўка, Спартыўная, Пушкінская, Арлоўская, Матусевіча, Янкі Маўра, Серабранка, Лагойскі тракт, Зялёны луг, Курасоўшчына, Лошаца, Малінаўка, Захад, Залатая горка, Велазавод, Чыжоўка, рынак Экспабел, Масюкоўшчына, Вяснянка, Дамброўка, Чырвоны Бор, Лебядзіны і Ждановіч. Там, дарэчы, пратэстоўцы зладзілі такую акцыю салідарнасці і сфатаграфаваліся на фоне дома Паўла Латушкі. Не толькі Менск, пасёлак Сонечны, Жодзіна, горадні і іншыя гарады таксама сёння выходзілі. І гэта зусім не выглядае вось на згасанне пратэста, пра якое так цяпер кажуць улады па дзяржаўных тэлеканалах. Таксама казаў кіраўнік менскага МАПу Балаба пра тое, што пратэсты адбываюцца цяпер толькі ў тэлеграм-каналах, але па тым, як мы бачым, што бел-чырвона-белыя балёнікі ўзлятаюць у самых розных мясцовасцях, кутках Беларусі, то цяжка казаць толькі пра тэлеграм-каналы. Дзяржынск, Магілёў, Берасце, Ждановіч, Менскі раён таксама там адбываюцца гэтыя акцыі. Калі ласка, спадарства, пішыце і вы да нас, калі бачыце і з'яўляецесь сведкамі гэтага. Абсалютна, бо тое, што мы цяпер агучылі, гэта толькі агульная інфармацыя, якая вядома з тых паведамленняў, з тых фотаздымкаў і відэо, якія даслалі чытачы, гледачы, і пра тое, пра што даведаліся журналісты. Ну, а мы вяртаемся да нашай размовы з Пётрам Рудкоўскім, дырэктарам Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Вітаем вас. Вітаем, спадару Пётра, ці чуеце нас? Усё ж такі няма пакуль сувязі з Пётрам Рудкоўскім, спадарства. Але ёсць пра што, на шчасце, гаварыць, бо неверагодныя беларусы падкідваюць самыя ўсю гэтую інфармацыю і ствараеце вы, спадарства, нагоду, калі запускаеце бел-чырвона-белыя балёнікі па ўсёй Беларусі. Давайте паглядзім.
Дзякую, спадарства, за тое, што застаецеся з намі. Таксама вашыя паведамленні. Напрыклад, наш глядач з Украіны, спадар Александр, піша, віншуе нас з надыходзячым Новым годам, а таксама гаворыць пра тое, што перамены непазбежныя, яны будуць у лепшы бок для беларусаў. Таксама вы дзякуеце за асвятленне падзеяў. Безумоўна, спадарства, варта памятаць, што не было б ніякага асвятлення без тых людзей, якія працуюць і ў гэтыя хвіліны, ствараючы інфармацыйную нагоду ў Беларусі ў вельмі складаных і цяжкіх умовах. І таксама варта памятаць пра нашых калегаў, нашых журналістаў, якія застаюцца за кратамі. І цяпер ужо не першы дзесятак, зрэшты, дзён. Таксама вы нам пішаце пра тое, што Захад можа і дапаможа, але больш спадзявацца трэба на расейцаў, якія не згодныя, што Крым наш, якія маюць нашы або украінскія карані. Трэба жыццё мець доказ сваёй адданасці малой радзіме і жыць у згодзе, і не мець імперскіх амбіцый, і не мерацца як мальцы, у каго дужэй, пішаце вы. Тут сапраўды новая канстытуцыя гэта фарс Лукашэнкі, каб прадліць свае паўнамоцтвы яшчэ пад эгідай Расіі. Піша нам спадар Сергей. Сапраўды, трэба быць увогуле вельмі уважлівымі ў тых кроках і дзеяннях з захаду і з усходу, каб не страціць уласную незалежнасць. Ну, а перамены, пра якія пішаце вы ў нашых паведамленнях, яна адбываецца крок па кроку штодня. І вось Беларускі фонд спартыўнай салідарнасці атрымаў адказ Міжнароднай федэрацыі хакея на лёдзе на ліст аб пытанні пераносу чэмпіянату свету па хакеі 2021 года з Менску. Таксама ў адказе гаворыцца, што дысцыплінарная камісія Міжнароднай федэрацыі пачала расследаванне адносна старшыні Федэрацыі хакея Беларусі Дмітрыя Баскова, і далей рабочая сустрэча адбудзецца пасля 4 студзеня ў гэтым пытанні. Пытанне тут самае галоўнае пра датычнасць Дмітрыя Баскова да забойства Рамана Бандарэнкі. Мінула 40 дзён ужо, больш за 40 дзён. Мы таксама гаварылі пра гэта ў эфіры, калі вось гэтая дата была, узгадвалі Рамана Бандарэнкі, абсалютна невінна забіты чалавек, які проста сказаў: я выходжу, і выйшаў, і больш ніколі не вярнуўся. Так, сапраўды, у справе было распачатае правяранне, але яно скончылася, і справы так і не завялі. А прадстаўнікі свабоднага аб'яднання спартоўцаў зняліся ў кліпе рэпера, трыятланіста і футбаліста Піліпа Беспамылковага. На беларускай мове яны звярнуліся да Дар'і Домрачавай, беларускіх хакеістаў і футбалістаў. Давайце зірнем. Свабоднае аб'яднанне спартоўцаў. САС. САС. Бай САС. Для кожнага спартоўца гэта зорны час. САС. Бай САС. Падпішы наш ліст, дакажы свой клас. САС. Бай САС. Вырашай, ты з намі, ці ты супраць нас. САС. Бай САС. Хопіць тармазіць, націскай на газ. 2020 алімпійскі год. Нам ёсць куды імкнуцца ў чарадзейня год. Гуляць да апошняга, лепшая парада. У нас у Беларусі свая алімпіяда. Гуляюць спартоўцы, як заўжды, з натхненнем. А гульня адна, са сваім сумленнем. Зараз лепшы момант, каб сказаць: я лідар. Толькі многі маўчаць і не робяць выбар. На двух крэслах усядзець хочуць некаторыя. Да паразы прывядзе такая траекторыя. Некаторыя кумір ужо былымі сталі, бо не ўтрымаліся на нашым п'едэстале. Герой Беларусі і надзея наша. Ты была легендай, дзе ты зараз, Даша? Адкажы нам, Даша, дзе любоў, дзе здрада? Мы цябе любілі, а ты любіш брата? Алімпіяда показала, дзе тут чэмпіёны. Новыя героі, новыя імёны. Зразумела, хто ж хто у складаны час. Хто падставіць нам плячо, хто падмане нас. Хто героя праўды, а хто хлушной. Хто сапраўдны лідар, хто па-за гульнёй. Хто гуляе за сябе, хто за свой народ. Выяўляе лепшых алімпійскі год. САС. Бай САС. Для кожнага спартоўца гэта зорны час. САС. Бай САС. Падпішы наш ліст, дакажы свой клас. САС. Бай САС. Вырашай, ты з намі, ці ты супраць нас. САС. Бай САС. Хопіць тармазіць, націскай на газ. Адважныя хлопцы гуляюць у футбол. Не, стоп. Баязлівыя хлопцы гуляюць у футбол. Быццам бы забылі, што такое гол. Але і можна з гонарам забіваць мячы. Народная каманда — гэта крумкачы. Астатнія маўчаць і хаваюць вочы, бо каманда зверху была моўчкі крочыць. Вашая гульня — гэта падманы блеф. Гаспадзін Базанаў і АБФ. У хакеі гуляюць сапраўдныя мужчыны, толькі яны зніклі дзесьці
часці без прычыны прадалі сумленне за нейкія там плюшкі і схавалі мужнасць, як хаваюць клюшкі. Сапраўдныя мужчыны, яны з народам. Сапраўдныя мужчыны змагаюцца са збродам. Сапраўдныя мужчыны выходзяць на раён, гатовыя адбіць сілавы прыём. Спартоўцы наш гонар, нашы чэмпіёны. Спартоўцы нездарма збіраюць стадыёны. У вас будзе так много яшчэ ўзнагарод, а зараз прыйшоў час падтрымаць народ. Пакажыце нам, усім пакаленням, як перамагчы ў барацьбе з сумленнем, як аддаць усе сілы за праўду і народ, выяўляе лепшых алімпійскі год. САС, бай САС, для кожнага спартоўца гэта зорны час. САС, бай САС, падпішы наш ліст, дакажы свой клас. САС, бай САС, вырашай ты з намі, ці ты супраць нас. САС, бай САС, хопіць тармазіць, націскай на газ. Свободное объединение спартовцев за свободную и незалежную Беларусь. Подпишите открытый лист с потребованиями на сайте SOS by Team. Заставайтесь чемпионом не только на спортовых пляцовках, а и у житті. Подтримайте народ Беларуси у складаний час. Гаспадарства ў гэты час святы маюць сустрэць за кратамі сотні палізняволеных, сотні чалавек, якія па палітычных матывах сядзяць цяпер у ізалятарах і турмах. І сярод іх Павел Северынец, палітык, які быў затрыманы яшчэ ў чэрвені падчас перадвыбарчай кампаніі. Ён агулам адседзеў 90 дзён за кратамі, а калі мусіў выйсці на волю, то стаў фігурантам яшчэ і крымінальнай справы. Цяпер тэрмін расследавання па ягонай справы падоўжылі да 20 лютага. Ён пра гэта паведаміў сваёй жонцы Вользе Северынец. І давайце паглядзім, уласна, тое, што яна нам распавяла. Учора прыйшоў ліст ад Павла, дзе ён піша, што супраць яго працягваюць следчы працэс яшчэ на 2 месяцы. Ну і вось, ніякіх следчых дзеянняў з ім не праводзіцца, але раз на 2 месяцы прыходзіць следчы, кожны раз новы, і кажа, што следчы працэс працягваецца яшчэ на 2 месяцы. Ніякіх прычын яны не называюць, і Павел не падпісвае гэтыя пратаколы, кажа, што это беззаконне. І кароткая размова адбываецца, проста прыносіць паперку, ставіць перад фактам, што следчы працэс працягваецца, але ніякіх працэсуальных нейкіх дзеянняў пры гэтым не праводзіцца. Павел піша, што яму зараз прыходзіць штодня каля 30 лістоў. Таму, слава Богу, ліставанне ідзе, і я ведаю, што людзі перадавалі, напрыклад, у лістах аплатак, і ён дайшоў да Пашы. Перадаць перадачу зараз, мне здаецца, это будзе цяжэй, таму што амаль кожны дзень вось гэты святочны у іх выходны менавіта на перадачах. І ідэя мая перадаць яму на раство вот зараз каталіцкае што-небудзь, нічым не скончылася, таму што перадачы не прымаюць. Але я веру, што да Новага года яшчэ будзе хаця б 1 дзень, і мы зможам што-небудзь адмысловае яму да дня народзінаў і да Новага года перадаць. У нас 1 сынок, яму каля 3 год, і людзі нас вельмі дабраслаўляюць і не забываюцца. За сённяшні дзень, па-мойму, ўжо каля 3-4 віншаванняў запланавана. Менавіта прывезці падарункі для Францішка, павіншаваць яго з раством. Таму, слава Богу, у гэтым плане наша сям'я не абдзеленая. Я бачу, што нас вельмі любяць, і Паўла любяць, і праз нас, і праз гэта і Францішку дастаецца шмат падарункаў. Вось таму беларусы ў гэтым годзе паказалі проста нейкую неверагодную салідарнасць, і мы за гэта вельмі удзячныя. Вось, у гэтым плане ўсё добра, слава Богу. У гэтай цемры, такая ж цемра была 2000 год таму, і ў гэтай цемры нарадзіўся Господ. Таму, чым мацнейшая цемра у нашай душы, тым большая верагоднасць, што туды прыйдзе Бог. І цемра, якая ёсць зараз у Беларусі, это такая ж цемра, якая панавала і 2000 год таму. І я ў душы спадзяюся на цуд. Вельмі шмат беларусаў гэтага цуда чакаюць, і я веру, што ён адбудзецца нарэшце. Больш за 140 дзён гаспадарства беларусы
выходзяць на вуліцы, затрымліваюць, збіваюць, таксама кідаюць за краты, але гэта не спыняе. Страх пераможаны і хаця ён часамі і існуе, ўсё ж такі пераадольваецца. Пра гэта, між іншага, паразмаўляем ужо цяпер са старшынём праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесем Бяляцкім, які з намі на сувязі. Вітаем вас. Добрый день. Спадар Алесь, спіс павялічваецца палітычных вязняў, дадаюцца новыя і новыя прозвішчы. Прававы дэфолт, так акрэсліваюць многія юрысты, праваабаронцы тое, што адбываецца ў Беларусі. Якія рычагі ўплыву на сёння яшчэ ёсць, засталіся, ці ўжо ніякіх рычагоў уплыву на тых людзей, якія ўтрымліваюць уладу, няма? Уплыву, безумоўна, ёсць. Гэта і ўнутраны ціск, актуалізацыя гэтага пытання ў самой краіне. І зараз як ніколі гучыць гэтае патрабаванне вызвалення палітычных вязняў. І нягледзячы на тое, што ўлады робяць выгляд, што яны ніяк не рэагуюць, але это вельмі важна, каб гэты голас быў чутны тут, у Беларусі. І мы бачым зараз сотні, десяткі, можа быць, сотні акцый салідарнасці з палітычнымі зняволенымі, якія знаходзяць сваё адлюстраванне ў тым, што людзі часам там прыгожваюць ялінкі, пасылаючы такія сімвалічныя лісты палізняволеным, часам пішучы ім, і гэта вельмі важна пісаць палітычным вязням у месцы зняволення. Гэтыя лозунгі гучаць падчас дваровых маршаў, іншых сходаў ці калектыўных зваротаў беларусаў, і гэта вельмі важна. Ну, але не менш важным з'яўляецца, безумоўна, і знешні ціск. І гэтае патрабаванне вызвалення палітычных вязняў, яно гучыць ужо на працягу паўгады. Пасля таго, як у нас з'явіліся, вось эта хваля першая пайшла падчас выбараў палітычных вязняў. Зараз яна не спыняецца, гэта хваля, і гэтае патрабаванне пачынае набываць усё больш жорсткія ноткі з боку міжнароднай супольнасці. І я згадываю 11-й год, калі ў нас таксама было некалькі дзесяткаў палітвязняў, і некаторыя з іх зараз зноў знаходзяцца ў зняволенні. І тады важнае значэнне для таго, каб выпусцілі палітычных вязняў, адыгралі эканамічныя санкцыі. Таму паглядзім, зараз першыя нейкія эканамічныя санкцыі Еўрапейскі звяз пачаў вводзіць. Я думаю, што неўзабаве да іх далучыцца, можа быць, пашыраць і ЗША. І гэта вельмі трывожны званок для беларускіх уладаў. І гэта хіба што тое, што яны рэальна чуюць. Бо зараз угаворы, палітычныя ультыматумы, палітычныя размовы, яны не ўспрымаюць. Все сілы ўладаў накіраваныя на ўтрыманне гэтай улады, але эканоміка дыктуе сваё, таму я спадзяюся, што ўсё ж такі палітычныя вязні ў 2021 годзе, які неўзабаве ў нас ужо наступіць, выйдуць на волю. Спадар Алесь, ціск узмацніўся не толькі на актывістаў, але таксама на журналістаў, прычым не на рэпарцёраў, якія працуюць на месцы падзеі, а ўжо на нейкія журналісцкія аб'яднанні. На гэтым тыдні ў прэс-клуб прыходзілі з ператрусамі, адправілі менеджераў на допыты паводле крымінальнай справы аб падатках, і цяпер пад вартай застаецца стваральніца прэс-клубу Юлія Слуцкая, праграмны дырэктар Алла Шарко, фінансавы дырэктар Сергей Альшэўскі, кіраўнік акадэміі прэс-клуба Сергей Якупаў і аператар Пётр Слуцкі. Вось пра што гэта сведчыць і чаму цяпер аб'яднанне журналістаў таксама пад асаблівым прыцэлам сілавікоў і рэжыму? Гэта відавочна, што журналісты выклікаюць зараз вялікую занепакоенасць беларускіх уладаў, бо яны апісваюць тое, што адбываецца ў Беларусі, аб'ектыўна апісваюць, яны даюць гэтую інфармацыю людзям. І вось такім чынам улады змагаюцца з распаўсюдам незалежнай інфармацыі, кідаючы журналістаў за краты і разбіваючы неўрадавыя арганізацыі, якія дапамагалі і дапамагаюць развівацца медыапрасторы ў Беларусі. Наступ на прэс-клуб, гэта абуральна, гэта фактычна
знішчэнне цэлай неўрадавай арганізацыі, вось арганізацыя, якая дапамагала распаўсюду слова ў Беларусі, уздымала ўзровень прафесійнага журналісцкага слова ў Беларусі. І тое, што зараз чалавек кінута за краты па як быццам бы неўплаце падаткаў, дарэчы, вельмі знаёмы артыкул для мяне, бо па такім жа артыкуле 10 гадоў таму быў затрыманы я. Гэта абуральна. І гэта, безумоўна, гэта паказвае, наколькі ўлады баяцца незалежнага слова і наколькі яны гатовыя парушаць правы чалавека ў Беларусі дзеля таго, каб утрымацца каля гэтай улады. Ну, улады хіба паказалі ўсё, на што яны гатовыя, нават на забойствы, сведкамі якіх усе мы з'яўляемся і бачым на відэо. Хаця, калі мы бачым гэтыя кадры, нам кажуць, што не, гэта зусім не тое, што вы бачыце. Вось вы гаворыце таксама пра санкцыі, якія разумеюць у афіцыйным Менску, але таксама ці не атрымліваецца вось гэтыя новыя палітвязні, іх 7 хіба так на гэтым тыдні з'явілася у спісе. Ці гэта не адказ на гэтыя санкцыі ў выглядзе новых закладнікаў, якіх рыхтуе для сябе сістэма? Ну, спіс яшчэ не зачынены. Я думаю, што і вось сябры працаволеных і бліжэйшы час праваабарончая супольнасць разгледзіць гэтае пытанне. Там, дарэчы, яшчэ і Ксенія Луцкіна таксама была затрымана па гэтай справе, прозвішча не гучыць, это сябра каардынацыйнай рады. Вось, і чамусьці таксама звязалі з гэтай справай. Вось, прычым для мяне не зразумела, у чым заключаецца невыплата гэтых падаткаў, калі это значыць, што распрацоўка прэс-клуба ішла ў минулым годзе, бо падаткі, хутчэй за ўсё, калі іх затрымалі за невыплату падаткаў, значыць, ім будуць прад'яўляць абвінавачанне за невыплату падаткаў ў пазамінулых гадах, не ў гэтым годзе. Але тым не менш затрыманне, як мы бачым, удала супадае з агульнымі рэпрэсіямі супраць грамадскіх актывістаў, журналістаў, вось таксама і таксама тут відавочны палітычны падтэкст затрымання і фактычна разгрому прэс-клуба. Вось. І, ну, ў пэўным сэнсе ўлады хацелі б, вядома, пачаць гандаль палітычнымі зняволенымі. Вось гэты грамадска-палітычны крызіс, які на сённяшні дзень існуе ў Беларусі, ён не спыніўся. Ён працягваецца, і таму гэты гандаль, ён, можа быць, і будзе ісці, але ён не з'яўляецца зараз цэнтральнай нейкай важнай справай у тым, каб ці палепшыць адносіны паміж Беларусю там і Захадам, ці каб палепшыць сітуацыю ў самой Беларусі. Тут адназначна трэба выпускаць всіх палітычных зняволеных, всіх затрыманых па палітычных матывах, бо гэтых людзей у турмах зараз знаходзіцца па вельмі прыкладных падліках каля 500 чалавек. Это не 167 асобаў, якія ў спіску праваабаронцаў, это значна большая колькасць людзей, якія ўлады зараз трымаюць у закладніках. Але вызваліць іх, паступаючыся правамі чалавека, зноў жа ж дэмакратычнымі свабодамі Беларусі, заплюшчваючы вочы на той гвалт, які бесперапынны гвалт, які ўлады рабілі гэтыя апошнія месяцы, зараз так не атрымаецца, і беларускае грамадства з гэтым не пагадзіцца адназначна. Таму я думаю, што гэтыя разлікі, яны марныя. Дзякуем, спадар Алесь, вам за гэтую размову. Алесь Беляцкі, старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна», пра тое, што зрабіць з закладнікамі не атрымаецца ўсё ж такі, бо сітуацыя змяняецца, а беларусы не змогуць дараваць, не прамаўчаць. Ну, сочым таксама за тым, што адбываецца, ці беларусы, мы усе, уласна кажучы, даруем альбо ізноў прамаўчым, і, як кажа вядомая спартоўка Леўчанка, Беларусь усё больш будзе замяняцца ў Паўночную Карэю.
Ну і варта таксама адзначыць ролю ўсё ж такі праваабарончага цэнтру вясны ў дапамозе пацярпелым, у дапамозе тым, каго затрымліваюць і адпраўляюць за краты. Сёлета, дарэчы, Алесь Беляцкі атрымаў прэмію Стокгольмскага фонду за рашучую барацьбу за рэалізацыю дэмакратыі і правоў чалавека ў Беларусі. Хацелось бы за іншыя рэчы атрымліваць прэміі. Але, на жаль, так. Спадарства, ну а мы вернемся да таксама пазітыўных навінаў, бо пратэст гэта яшчэ і выяўленне сваіх жаданняў розным чынам. Дарэчы, у Беларусі з'явіўся танцевальны пратэст. Давайте зірнем, як ён выглядае. Jerusalem, ikayalami, ngilondoloze, uhambenami, zungangishilana. Jerusalem, ikayalami, ngilondoloze, uhambenami, zungangishilana. I'm not perfect, I came from ruthless times as a juvenile. Ilondoloze, zungangishilana. Moving to my eyes, see pain and sacrifice. What's on my mind, struggling to survive. Ilondoloze, zungangishilana. Tomaka emo wuru, oti wuru si wuru. Emi won wa mi ni gboro, toju ko oju o. Ni ẹni kejì sórí, time si mi sórí. Láti Ìkọ̀rọ̀ sí gbòòrò, down to Ìkòròdú o. Що яны мають? Дубінки, танки, вижа, сумління, свободу, танці. Что у их сердце? Ненависть темры, ды пожираючи страх без меры. Я ж говорю, святкуйте смело, вы, Беларуси душа, а тело, як к ним кнется земная нежить, хай покалечено, час залечить. С Новым годом, белорусы! Со святом! Живи Беларусь! Дорогие соседи, восьмерка! Привет! Военный городок! Привет! Уручье! Привет! Колодище полигон! Привет! Зеленый луг! Привет! Серебрянка! Привет! Ангарская! Привет! Сухарева! Привет! Каменная горка! Привет! Отдельный привет Хабаровску! Привет! И все, кого забыли, потому что вас слишком много! С Новым годом! Да гэтага флешмобу далучаюцца ўсё больш і больш беларусаў, якія танчуць, і памятаць варта тут пра самае галоўнае, пра што казаў вось гэты дзядуля Мароз з гэтага флешмобу, што тое, што ёсць у нас, тое, што ёсць у беларусаў, тыя, якія выходзяць з бел-чырвона-белымі сцягамі і пускаюць бел-чырвона-белыя бялёнікі, гэта ёсць сумленне, і гэта самае важнае. Наблюдаючи таких сумленных людей, можна було сьогодні побачити у центрі Могилёва. Вони апранали так само ось такі колпаки Санта і гуляли, і були апрануті у білі, червоні кольори. Цікаво і креативно підійшли сьогодні там до протесту.
Затое пад дзяржаўнымі сцягамі ездзілі цяжкавікі вайсковыя сёння па сталіцы і кантралявалі сітуацыю, таксама затрымлівалі пад гэтымі сцягамі людзей. Вядома пра 2 альбо 3 затрыманых. Ініцыятыва спісу затрыманых паведамляе ўжо пра 11 чалавек, чые прозвішчы вядомыя, крыху Я кажу больш. пра 2-3 затрыманых менавіта каля мемарыяла Александра Трайкоўска. Гэта станцыя метро Пушкінская. Да гэтага месца, незалежна ад таго, ці засыпалі яго, ці замалёўвалі, ці зносілі, руйнавалі, усё ж такі нельга зруйнаваць і засыпаць памяць беларусаў. Пад чырвона-зялёнымі сцягамі таксама прайшла сёння акцыя ва ўручы, і там, згодна з відэа, якія апублікавалі ў тэлеграм-каналах, людзі дзякавалі АМАПу за выкананую імі працу. Хіба дзякуюць вось гэтыя ябацькі, якія выходзяць пад зялёна-чырвонымі сцягамі за тыя збіцці, за тыя забойствы. Ну бо за што яшчэ можна дзякаваць прадстаўнікам гэтых структураў? Зрэшты, таксама напярэдадні адбылося затрыманне групы ў Санкт-Петербургу беларусаў, якія выходзяць ужо таксама шмат дзён пад беларускую амбасаду на акцыю салідарнасці. Фактычна, спачатку пратэстаў яны выходзяць. Прагучала забарона такіх выхадаў пад беларускую амбасаду, і па гэтаму удзельнікі гэтых акцыяў заявілі ўжо сёння, калі іх выпусцілі таксама з пастарунку паліцэйскага ў Расіі, то заявілі пра тое, што будуць шукаць новыя шляхі гэтых акцыяў. Яны не могуць спыняцца. А калі нельга пратэставаць пад амбасадай з бел-чырвона-белымі сцягамі, то ўсё ж такі будуць прыдумляць, дзе магчыма гэта рабіць. Ну, апроч Санкт-Петербургу, за межамі адбылася акцыя падтрымання, акцыя салідарнасці ў Кіеве. Таксама Украіна заўжды нас, беларусаў, падтрымлівае у нашым жаданні, у нашай празе да свабоды. Спадарства, сёння гэта марш балёнікаў, якія ўзляцелі па ўсёй краіне. Бел-чырвона-белыя, нацыянальныя, з сумленнем, сэрцам, якія нясліся, якія паказвалі, што мы ёсць, і нашыя пратэсты не толькі ў тэлеграм-каналах. На гэтым наш эфір дзённы мы будзем завяршаць. Юлія Лабанова і Сергей Падсасоны. Ну, а вас чакае таксама яшчэ падсумаванне дня сёння ўвечары. Гэтаму я не развітваюся і запрашаю спадарства у вечаровы эфір. Будзе падсумаванне ўсяго тыдня і таксама сённяшняга дня. 21 гадзіне. Будзьце абавязкова з Белсатам. Заставайцеся з Белсатам. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Выходите!